Трывожнае шчасце. Пенталогія Івана Шамякіна. Непаўторная вясна. Аповесць першая. Пятро прагаласаваў. Машына не спынілася. Мабыць, выгляд падарожнага не зрабіў на шафёра належнага ўражання. Але сам пасажыр думаў аб сабе інакш. У свае 18 год ён быў поўны высокіх мараў і надзей. Без гонару і зазнайства лічыў, што ён чалавек цікавы і апрануты для студэнта прыстойна, а таму мае права на ўвагу людзей. Аднак ён не пакрыўдзіўся і не ўзлаваўся, хоць і не першы вадзіцель так няўважліва праехаў міма. Правёўшы позіркам машыну, ён зноў з прыемнасцю разлёгся на прыдарожнай лаўцы ў цені сосен, паклаўшы галаву на свой пацёрты цыратавы партфелік, напакаваны марамі, надзеямі і рознымі думкамі гэтак жа поўна, як і галава студэнта. Але ў партфелі яны ляжалі ў выглядзе дзённікаў, у якіх добрая палавіна розных здарэнняў і падзей была выдумана, і вершаў, простых, наіўных, але шчырых, бо ўсе яны прысвячаліся ёй. Пятро ляжаў на спіне, глядзеў у бяздонны блакіт яснага жнівеньскага неба. Ён думаў пра яе. Здараецца, бывае цяжка ўявіць дарагія рысы блізкага чалавека, калі вельмі хочацца гэта зрабіць. Але сёння Саша ўяўлялася так ясна, быццам увесь час стаяла перад ім, пакуль ён ляжаў тут за горадам, чакаючы спадарожнай машыны. Можа, праз гэта хлопец і не надта спяшаўся хутчэй дабрацца да месца. Хораша так думаць. Не, ён марудзіў і не пабег 30 кіламетраў пехатой адразу з цягніка, як часта рабіў гэта пазней. У душы было тое дзіўнае пачуццё, якое мы часта перажываем, асабліва ў юнацтве, калі разам з моцным жаданнем, з імкненнем хутчэй дасягнуць мэты пасяляюцца трывога, няўпэўненасць. Трывогу гэтую адчуваў і Пятро. Адна рэч сустракацца вечарамі на адной з цёмных вуліц Гомеля, гаварыць аб самых высокіх матэрыях, цалавацца, і зусім іншае прыехаць да яе ў вёску на кватэры, дзе яна сама гаспадыня. Да таго ж 3 месяцы, якія яны не бачыліся, здаваліся яму вельмі доўгім тэрмінам. Колькі сплыло вады за гэты час. Ён ездзіў на практыку ажно ў Сібір і вярнуўся па-ранейшаму студэнтам, а яна скончыла школу і паехала на працу вось у гэтую далёкую вёску, куды яму трэба неяк дабрацца. Яна ўжо самастойны чалавек, фельчар, у яе новыя знаёмыя, колькі ў вёсцы настаўнікаў і іншых хлопцаў. Непрыемнае пачуццё запякло ў грудях, наіўнае і страшнае пачуццё беспадстаўнай рэўнасці. Чаму яе два пісьмы былі такія кароткія? «Даруй, няма вольнай хвілінкі». Здавала экзамены, знаходзіла час пісаць па некалькі старонак, а тут у вёсцы раптам не хапае часу, быццам ва ўсім сельсавеце адны хворыя. Праўда, яна сама яго запрасіла ў апошнім пісьме прыехаць у госці. Але якое гэта запрашэнне? Адзін сказ у канцы, як бы між іншым, для ветлівасці. Можа, спадзявалася, што ён не адважыцца прыехаць? Пятро ад такіх думак ажно схапіўся і абышоў вакол лаўкі. Ён пачаў думаць аб той нечуванай у гісторыі чалавецтва страшэннай помсце, якую ён здзейсніць, калі, не дай Божа, яна здрадзіць яму. Крыху супакоіўшыся, ён лёг зноў. Перад ім лёгка гойдалася галлё сосен, над самым вухам пранізліва закрычаў паравоз, побач праляскаў таварны састаў. Пятроў усміхнуўся. Жахі зніклі, ён зноў бачыў яе вочы, блакітныя, ласкавыя, адчуваў на вуснах цеплыню яе пацалункаў. Не, яна добрая, шчырая, яна кахае яго назаўсёды. Пачуліся галасы і смех, ён схамянуўся. Вялікая група жанчын з кошыкамі, бітонамі і чаравікамі ў руках вярталася з горада і таксама размясцілася адпачыць пад соснамі. «Цёткі, да Холмеч далёка?» Баючыся натрапіць на людзей з той вёскі, дзе працуе яна, Саша, бо такія людзі абавязкова пачалі б дазнавацца, да каго ён едзе, Пятро хітра пытаўся пра адлегласць да суседняга мястэчка. Пытаўся проста так, для забаўкі, бо ўжо дакладна ведаў ад гаваркога стрэлачніка, колькі кіламетраў не толькі да Холмеч, але да кожнае вёскі па гэтым шляху. «Да вечара паляжы, бліжэй будзеш», — засмяялася адна з маладзіц. «Відаць, дадому так спяшаецца. А маці недзе чакае, не дачакаецца», — сказала старая. Мабыць, яны бачылі яго тут, на гэтай лаўцы, калі яшчэ ехалі ў горад, бо самая маладая зноў пажартавала: «Да невесты, нябось, даўно пяшком дабег бы». Словы яе ўкалолі хлопца. Яму стало сорамна за тое, што ён ляжыць. Пятро взяў партфелік, адышоў у бок, каб не чуць іх смеху і жартаў. Але неўзабаве пад'ехаў, спыніўся грузавік, жанчыны, загрымеўшы бітонамі, пачалі шумна залазіць у кузаў. Пятро падышоў і спытаў у шафёра, ці можна пад'ехаць. «5 рублёў», — буркнуў тоўсты чырванатвары чалавек, больш падобны на дырэктара маслазавода, чым на шафёра. Это было дорого, а тым больш для беднага студэнта, у якога ў кішэні ляжала ўсяго нейкая десятка. За гэтыя грошы яму трэба было вярнуцца са свайго няблізкага падарожжа назад. Таму ён уедліва сказаў чырванатвараму вадзіцелю: «Дзякую за ласку», — і рушыў назад да пераезда. Жанчынам, мабыць, стала шкада юнака. Яны нешта сказалі шафёру і паклікалі: «Ідзі садзіся, чаго там? Можа, пасватаешся да нашых дзяўчат?» Шафёр таксама лагодна крыкнуў: «Эй ты! На гонары далёка не паедзеш, садзіся, давязу». Пятро не азірнуўся. Толькі калі машына рушыла і крыху асеў пыл, ён павярнуўся і шпарка закрочыў следам за ёй туды, дзе канчаўся невялікі сасняк і адкрывалася шырокае поле. Хто ішоў па дарозе ад Рэчыцы на Лояў, той ведае, якая гэта сумная і цяжкая дарога, асабліва ў летнюю спёку. Яна цягнецца па голай, як стэп, раўніне, і нават першыя 30 кіламетраў да Холмеч абмінае зялёныя аазісы вёсак, дзе падарожны мог бы напіцца з калодзежа сцюдзёнай вады і адпачыць у цені вербаў ці вішняку. Ні дрэўца, ні кустоў, ніводнай рачулкі, ёсць некалькі равоў, па якіх сцякае ў Дняпро вясновая вада, ды ў жніўні яны заўсёды сухія. Але самае пакутлівае на той дарозе — это ўвесь час бачыць недалёка злева гэтую сцяну лесу, а з узгоркаў бліжэй да лесу, паміж яркай зеляніны лугу, паласу вады. што спакусліва паблісквае на сонцы. Але да Днепра 2-3 кіламетры. Вядома, не ў кожнага пешахода хапае волі падоўжыць свой шлях на некалькі кіламетраў, каб пакупацца. Раней дарога вяла паўз самы Дняпро праз вёскі Жмураўка, Заспа, Левашы, але нейкі дарожны начальнік, які, мабыць, ніколі не хадзіў пехатой, вырашыў пракласці яе полем, каб зрабіць больш простай, кароткай і нібыта больш праезджай вясной і ўвосень. Ды ад гэтага яна не стала ні карацейшай, ні больш праезджай у непагоду. Добра, што ў наш шчаслівы час, калі ўсюды столькі машын, нават закаханыя паэты не ходзяць пехатой. А ці добра прайсці аднаму па добрай дарозе і ў добрым настроі, хіба непрыемна гэта? Колькі перадумаеш усяго, як хораша памарыш, паспрачаешся са сваімі праціўнікамі. А колькі варыянтаў новай рэчы, я маю на ўвазе нашага брата пісьменніка, можа з'явіцца ў выніку гэтага роздуму, колькі нечаканых і цікавых сюжэтных ходаў раптам знаходзіш. Ніхто табе не перашкаджае, ты можаш размаўляць са сваімі героямі, гаварыць за іх, прыслухоўвацца да іх галасоў, спяваць, не маючы слыху, складаць вершы, не маючы таленту. Ну, адным словом, можаш рабіць, што хочаш. Амаль нідзе не адчувае чалавек сябе больш вольным, як у дарозе. І асабліва сярод шырокага поля, калі ўсё відаць далёка навокал, і ты ўпэўнены, што ніхто не чуе тваіх думак. Пятро, як і кожны ў яго гады, быў паэт у душы, і ў яго хапіла занятку на добрую палавіну дарогі. Ён не заўважаў ні спёкі, ні аднастайнасці пожняў, ні пылу, нават Дняпро не вабіў яго. Першая празаічная рэч, на якую ён мусіў звярнуць увагу, былі ўласныя парусінавыя чаравікі. Пра іх нельга было не падумаць, бо это была самая ненадзейная частка яго ўбрання. Пятро прысеў на запыленую ўзбочыну, разуўся і, загарнуўшы чаравікі ў газету, паклаў іх у портфель побач са сваім духоўным скарбам. Але самы шчаслівы закаханы і самы натхнёны паэт урэшце стамляецца. Тады знікае жаданне марыць, чалавек пачынае чытаць лічбы на кіламетравых слупах і адразу заўважае, якая па сутнасці гэта аднастайная і цяжкая дарога, як гола і сумна на поле ў жніўні. Убрана збажына, пажоўк бульбоўнік, пачарнела нескошаная грэчка. У Пятра гэтая стомленасць прыйшла разам са смагай. Вельмі захацелася піць. Ён дастаў кавалачак хлеба, які захапіў тайком у сталоўцы ў час снедання, адкусіў і доўга трымаў у роце, смакуючы салёна-салодкую мякаць. Але калі ён вызначыў па слупах, што патрэбная яму вёска ўжо недалёка, то адразу забыўся на стомленасці, смагу, і іншыя турботы апанавалі яго. Нельга паявіцца перад Сашай у такім выглядзе, запыленым, з бруднымі рукамі і нагамі, засмяглымі губамі. На шчасце, яму ўдалося знайсці пад адным мостам цераз роў лужыну дажджавой вады. Наўрад ці згадзіўся б ён у іншых абставінах мыцца ў такой вадзе, але тут іншага выйсця не было. Пятро старанна выбіў пыл са штаноў і някепска памыўся. У поўнай форме, зашпілены на ўсе гузікі, абуты. Набліжаўся ён да вёскі, ахутанай залатым пылам. Заходзіла сонца, вяртаўся з поля статак. Боязь і радасць, трывога і лепшая надзея, няўпэўненасць, но юнацкая задзірыстая рашучасць перамяшаліся у дзіўнае і вельмі салодкае пачуццё. Нялёгка было яму спытаць у жанчыны, якая вельмі цікаўна аглядала яго, дзе кватаруе фельчарыца Траянова. Жанчына показала на вялікую хату са старым клёнам под акном. У двары Петра сустрэла дзяўчынка год 8, якая на ганку скрэбла бульбу. «Скажите, Саша дома?» — спытаў Пятро, быццам перад ім не малая, а нехта сталы і суровы з выгляду. «Хто?» — не зразумела дзяўчынка. «Александра Фёдоровна Траянова», — яшчэ больш разгубіўся хлопец. «А вунь у садзе», — і гукнула: «Тетя Шура, да вас прыйшлі». Пятро подбег кінуўся ў сад, нібы спалохаўся, што Саша можа некуды знікнуць. Саша у знаёмай сукенцы ляжала под яблыняй і чытала. Яна не ўзняла галавы, быццам нічога не чула. Пазней, значна пазней, яна прызналася, што ўбачыла Пятра яшчэ за вёскай на дарозе і таксама спалохалася. Нават спачатку падумала схавацца, а дачку гаспадыні попросіць, каб тая сказала, што яе няма дома. Але, зразумеўшы, што гэта і наіўна, і непрыгожа, і жорстка, каб не выдаць свайго страху, свайго хвалявання, засталася ляжаць, глядзець у кнігу і слухаць спалоханыя ўдары ўласнага сэрца, размову Пятра з Нінкай, яго паспешлівыя крокі. Пятро спыніўся за колькі крокаў ад яе. Недзе ў глыбіні душы вспыхнули крыўда і рэўнасць. Пісала, што часу няма, а сама ў садзіку кніжачкі чытае. Але крыўду гэтую захлеснула гарачая хваля пяшчоты. Ён шэптам паклікаў: «Саша!» Яна ўзняла галаву і шырока расплюшчыла свае вялікія прыгожыя вочы. У водсвеце вячэрняй зары зусім пунцовым зрабіўся яе твар. «Ты?» Петра ашаламіла такое яе здзіўленне. І ён стаяў разгублены, бездапаможны, варты жалю. Саша зразумела, што ён адчувае, хутка ўзнялася, села на коўдры, на якой ляжала, паправіла сукенку, працягнула руку: «Ну, добры вечар, будь госцем». Ён паціснуў яе руку і зморана опусціўся побач. «Стаміўся?» І гэтае такое простае і ласкавае запытанне расчуліла да слёз сапраўды страшэнна зморанага хлопца. Ён з удзячнасцю паглядзеў на Сашу затуманенымі вачамі і, не маючы сіл вымавіць слова, прыпаў вуснамі да яе рукі. Лена адняла руку і адсунулася ад яго: «Не трэба, Нінка падглядае, і наогул, ведаеш што, ты будзеш маім братам». «Братам?» «Але я скажу, что ты мой брат». «Навошта?» «Я не хочу, каб у вёсцы загаварылі, што да доктаркі прыязджаў жаніх». Раней яна ніколі не гаварыла такіх слоў, як жаніх, нявеста. Ну, юнацтва яны здаюцца занадта грубымі, але цяпер слова гэта не абразіла Петра, наадварот, узрадавала. Ён ахвотна згадзіўся: «Добра, буду братам. Кім хочаш, абы толькі быць з табой, Сашок. Я не думала, что ты прыедзеш. Хоць мне вельмі, вельмі хацелася, каб ты прыехаў. Ты галодна, правда?» Магчыма, ад разгубленасці ці адчування сваёй віны перад ім яна. рабіла такія нечаканыя пераходы. Некалі ён кляўся, што ніколі не скажа ёй няпраўды. Але тут чамусьці схлусіў. Не, я обедаў нядаўна ў Рэчыцы. Я на машыне ехаў. Саша шпарка падхапілася, взяла в одну руку яго портфель, у другую коўдру: «Хадзем у хату!» І гарэзліва бліснула вачамі. «Ты прывёз дзённікі, правда?» Яна любіла чытаць яго дзённікі, хоць верыла не ўсяму ў іх. Па дарозе падскочыла і сарвала яблык. Дзіўна, але гэта неяк адразу супакоіла Пятра. У першыя хвіліны ў яго з'явілася адчуванне, што за 3 месяцы, як яны рассталіся, Саша вельмі змянілася, пасталела і ад гэтага як бы стала больш далёкай і чужой. Адчуванне такое палохала яго. І раптам па тым, як яна сарвала яблык, ён пазнаў сваю Сашу. Некалі на спатканнях яна часта рабіла так. Сярод сур'ёзнай размовы аб ну, самых высокіх матэрыях раптам падскаквала, зрывала каштан ці галінку ліпы, ці проста ліст, клала яго на руку і страляла. Або калі яны часам выходзілі ўвечары за горад, раптам прапаноўвала: «Давай на выперадкі!» А як хораша адчуў сябе юнак, калі яны селі за стол адно супроць аднаго і пачалі есці пахучае холоднае малако з чорным хлебам, у якім трапляліся неразмолатыя зерні і хрумсцелі на зубах. Як шмат хто ў яго ўзросце, Пятро ў кожнай з'яве шукаў сімвалічнага. Дагэтуль ён ніколі не сядзеў з ёй за адным сталом. За 2 гады амаль штодзённых сустрэч у іх ні разу нават і думкі не ўзнікала, каб зайсці разам у сталоўку ці рэстаран. Не, яны нават у кіно не хадзілі. Саша ўпарта не згаджалася. Пасля яна прызналася, што саромілася свайго беднага ўбрання. Яна была з беднай сям'і, росла без маці, і вось яны сядзяць за адным сталом. Пятро не зводзіў позірку з твару дзяўчыны, в хаце гусцеў змрок, але ён бачыў яе любыя вочы. Цяпер яны глядзелі ласкава і закахана. Яна падлівала малака, ціха прасіла: «Пі, не саромейся, дзіўны ты які». Ён не пытаў, чаму дзіўны, ды яна і не змагла падказаць. Ёй было радасна, што ён прыехаў, што не толькі гучнымі словамі ў пісьмах, вершах і дзённіках, але справай даказваў сваё шчырае каханне. Але было і неспакойна на душы. Яна з трывогай чакала гаспадыні, і гаспадыня нарэшце прыйшла. Это была жанчына год 35, худая, рухавая і не вельмі гаваркая. Муж яе трагічна загінуў на лесараспрацоўках. Яна засталася з двума дзецьмі, працавала даяркай у калгасе, і сям'я жыла не горш за тыя, дзе былі мужчыны. Дачка, безумоўна, паведаміла ёй яшчэ на вуліцы, што да цёці Шуры прыехаў брат. Гаспадыня стрымана прывіталася кароткім расейскім «здрасце» і хуткім позіркам агледзела з галавы да ног невысокую шыракаплечую постаць хлопца. Саша збянтэжылася і няпэўна сказала: «Знаёмцеся, Аня, гэта мой брат». Рук адно аднаму не падалі. Пятро разглядаў гаспадыню без асаблівай цікавасці. Яны сабраліся з Сашай пайсці пагуляць за вёску, далей ад людскога вока. І ён хацеў, каб хутчэй скончыліся ўсе гэтыя фармальнасці. Гаспадыня як гаспадыня, і што і да ўсяго іншага, разважаў ён. Вусны жанчыны скрывіліся ў іранічнай усмешцы. «Брат?» Нават пры слабым святле лямпы было відаць, як успыхнуў Сашын твар. Яна ўспомніла, што яшчэ на пачатку расказала гаспадыні ўсё пра сваіх сястру і малога брата, нават паказала фотакарткі, і яна ўдакладніла упаўшым голасам: «Стрыечным». А схапіўшы дайніцу, гаспадыня выбегла з хаты. «Ты думаешь, она поверыла?» — спытаў Пятро, калі яны выйшлі на вуліцу. «Ну і няхай. Я пасля раскажу, яна добрая, абы маўчала цяпер і каб дзеці не разносілі па вёсцы. Ой, гэта такое радыё». Яны мінулі крайнія хаты, прайшлі паўз могілкі, дзе раслі бярозы, старыя і панурыя, і адразу апынуліся ў чыстым полі, залітым святлом поўнага месячыка. Ноч была ціхая, душная, паветра моцна пахло пылам, узнятым адвячоркам з бажыной, яблыкамі. Вёска стаяла сярод поля, блізка не было ні лесу, ні рэчкі, ні нават балот, калі не лічыць невялікай сажалкі на выгане. Але хаты тонулі ў зеляніне садоў, якіх, на жаль, цяпер так мала пасля ваенных пажараў. Калі адышлі далей ад вёскі, Пятро горача абняў Сашу і пацалаваў. Яна прымала яго пацалункі, як заўсёды, ніколі не цалавала сама, але ласкава абвівала рукамі шыю, прыціскалася, і ён чуў, як часта-часта пачынала біцца яе сэрца. «Сашок, каб ты ведала, як я сумаваў гэтыя 3 месяцы, як многа і хораша думаў пра цябе. А ты яшчэ здзівілася, што я прыехаў. Ты прачытаеш у дзённіку, як я перажываў. О, пісаць ты умееш». «Ты не верыш мне?» — прытворна пакрыўдзіўся Пятро. Яна ласкава дакранулася плячом да яго пляча. «Раскажы лепш, як вы там жылі ў Сібіры». Яны ішлі, узяўшыся за руки, по палявой дарозе, ён расказваў доўга і падрабязна. Саша маўчала. Пятро зноў з трывогай зазначыў, што ўсё-таки яна перамянілася, стала нейкая больш стрыманая, паважная. Ён разлічваў, што Саша пасмяецца з расказу аб тым, як у іх не хапіла грошай, каб прыехаць назад. Яны доўга вырашалі, што прадаць і як прадавалі яго, Пятрову, аўтаручку, аднаго сябра чамадан, другога, самага багатага, пінжак. Але Саша не засмяялася. Яна сказала: «Ты мог бы напісаць мне, і я прыслала б табе грошай. У мяне ўпершыню сабралася столькі, і пад'ёмная, і зарплата, не ведала, што з імі рабіць». Ніколі раней яны не гаварылі пра такія рэчы, як грошы. І, безумоўна, ён ні завошта не адважыўся прасіць іх у Сашы, калі б нават апынуўся ў самым цяжкім становішчы. А яна вось гаворыць так проста, і ў гэтым таксама відаць, што яна змянілася, але да лепшага ці да горшага такая змена, Пятро не мог вырашыць. Яму ўвесь час здавалася, што Саша не падобна да іншых дзяўчат, што яна асаблівая. Ён баяўся, што з гэтай матэрыяльнасцю яна страціць сваю незвычайнасць і стане як усе. Але разам з тым ён адчуваў, што такая простая яе прапанова, як і тое, што перад тым яны сядзелі за адным сталом, неяк вельмі ўжо збліжала і радніла іх. Всё это было супярэчліва і неяк по-новаму хвалявала. Пятро забыўся на свой смешны расказ аб тым, як яны насілі на таўкутцы рэчы. Да і Сашы, напэўна, было нецікава гэта, яна думала пра нешта сваё. Хвіліну яны маўчалі, потым Саша сказала: « Да мяне прыходзіў бацька, і я аддала ўсе грошы яму. І пасля паўзы дадала: а пасля пашкадавала. Я даведалася, што ён збіраецца жаніцца. 10 год прайшло, як памерла маці, і раптам надумаў стары. Я написала яму злостное письмо. Хата, як большасць хат у нашых больш-менш багатых вёсках, мела дзве палавіны. Заднюю, у якой летні палову займала руская печ, і пярэднюю, светлую. Гэтая прасторная святліца з мноствам фікусаў, аганькоў, руж, пальмаў, якімі былі застаўлены все вокны і палавіна падлогі, і была кватэрай Сашы. Сама гаспадыня з дзецьмі жыла ў задняй. Яны на пальчыках прайшлі праз кухню, не запальваючы лямпы, даволі светла было ад месячыка, Саша падвяла Пятра да вялікага драўлянага ложка, што стаяў за грубкай, і сказала: « Ты будзеш спаць тут. Яе маленькі, белы, як у бальніцах, ложак стаяў з другога боку грубкі каля акна, што выходзіла на вуліцу. Пятро хутка раздзеўся, нырнуў пад свежую, крыху вільготную прасціну, якая прыемна пахла мылам, балотнай вадой, нейкімі лекамі, і, стаіўшы дыханне, слухаў, як за грубкай раздзявалася Саша. Якое гэта непаўторнае і ні з чым не параўнанае адчуванне упершыню чуць, як за тры крокі ад цябе в адным пакоі раздзяецца дзяўчына, якая здаецца для цябе, закаханага, прыгажэйшай за ўсіх на свеце, якая стала для цябе самай любай і дарагой. Ты уяўляеш яе в адной кашулі, і гэта чысцейшыя уяўленні, уласцівыя юнацтву. У іх няма і кроплі непрыстойнасці. Это самае высокае чалавечае адчуванне, якое, на жаль, мы часта страчваем у сталыя гады, калі многае для нас робіцца звычайным, будзённым і мала што можа ўжо схваляваць па-сапраўднаму. Сэрца ў Петра спачатку быццам спынілася на міг, а потым пачало біцца радасна, трывожна, як заўсёды перад невядомай, таямнічай, але, адчуваем мы, вялікай падзеяй у жыцці. Саша лягла. Пятро зноў замёр у чаканні гэтага невядомага. Яна спытала: « Ты не спіш яшчэ? І ўздыхнула, а праз хвіліну пажадала: « Добрай ночы. Ён адказаў: « Добрай ночы. Яшчэ больш усхваляваны хлопец пачаў з юнацкай наіўнасцю думаць, шукаць захаваны сэнс і ў яе запытанні, і ва ўздыху, і у пажаданні. Чаму яна спытала, ці не спіць ён? Хіба можна так хутка заснуць нават і вельмі стомленаму чалавеку? Ці не з іроніяй яна спытала? А чаму так цяжка ўздыхнула? Ён прыгадаў гаворкі сваіх старшых сяброў студэнтаў аб тым, што мужчына павінен быць смелым і рашучым у любых абставінах. Але іх рашучасць у адносінах да дзяўчат заўсёды абурала Пятра. Бо гэта было нешта іншае, як нахабство. Ён ніколі не быў нахабным, а Саша для яго была святое. Сашы ён баяўся сказаць невінны жарт, параіць пачытаць кніжку, якой закраналіся. Такія вось пытанні. А калі аднойчы пачалі размову пра Ціхі Дон, абміналі ўсе нявінныя мясціны. Але чаму яна ўздыхнула? Гэтае пытанне не давала спакою. Ён успамінаў кожнае яе слово за гэты вечар, пачаў шукаць і іншы сэнс у запрашэнні і нават у тым, як яна здзівілася і разгубілася, калі ён знянацку з'явіўся перад ёй у садзе. Зноў прыгадаліся тэарэтычныя разважанні сяброў аб дзяўчатах, іх непрыстойныя думкі, як заўсёды, абражалі Пятра, абражалі за Сашу. З адным сябрам ён з-за гэтага пасварыўся назаўсёды. Але пры ўсёй сваёй узнёсласці і юнацкай сарамлівасці ён добра разумеў, што ўрэшце іх каханне павінна прыйсці да таго, што яны стануць мужам і жонкаю. Такі закон прыроды. Але ці хоча гэтага Саша? Каб яна думала стаць зараз яго жонкай, ёй не было б патрэбы выдаваць яго за брата. Сумленны ва ўсіх сваіх паводзінах і пачуццях, Пятро канчаткова адмовіўся ад думкі, што яму варта праявіць рашучасць, смеласць і пайсці да Сашы. Гэта можа абразіць яе, скампраметаваць, гаспадыня, відаць, не спіць. Аднак не зусім упэўнены, што Саша не жадае гэтага. Ён наіўна чакаў, што яна прыйдзе сама. Чакаў, як палканаў, уяўляючы, як гэта можа здарыцца. Толькі думкі яго былі куды больш чыстымі і прыгожымі. Саша павярнулася на ложку. Ён стаіў дыханне, ў сэрцы затрапяталіся радасць і страх. Не, зноў цішыня, час ляціць. Карацейшыя сталі на падлозе цені ад кветак, што стаялі на вокнах, ужо даўно праспявалі першыя пеўні. За сцяной з прасонку нешта выгукнуў сын гаспадыні, мабыць, і ў снег ганяў кароў. Пятро ўрэшце не вытрымаў і паклікаў: « Саша! Яна не адказала. Сашок! Ён, стаіўшы дыханне, падняўся і глянуў з-за грубкі. Святло месячыка падала на яе твар, на рассыпаныя па падушцы залатыя валасы. Саша спакойна спала. Яму стала сорамна за свае думкі, ён хуценька вярнуўся на свой ложак. Саша разбудзіла яго раніцой даволі позна. «Ох і соняш! Прачынайся!» — смяялася яна, тузаючы, як малога, за нос. Пятро расплюшчыў вочы, глянуў і анямеў ад захаплення. Ён упершыню бачыў Сашу ў белым халаце, у марлявай касынцы. Амбулаторыя была побач з кватэрай, і гэтае ўбранне так пасавала да яе, што яна здавалася казачна прыгожай. «Я ўжо колькі хворых прыняла, ты все яшчэ спіш, уставай, снедаць будзем». Ён не вытрымаў, прыцягнуў яе да сябе і пацалаваў. Это ўбачыла праз зачыненыя дзверы гаспадыніна дачка. Выйшаўшы на двор, дзе маці рабіла нешта па гаспадарцы, малая адразу паведаміла ёй: « А ведаеш, мамка, яны цалуюцца. « Хто? « Цёця Шура і яе брат. Маці чамусьці ўзлавалася, но крычала на дачку: « Не падглядай, дзе не трэба. На снеданне гаспадыня падала холодную бульбу, гуркі і міску сыраквашы. Пятро не звярнуў увагі. Звычайнае сялянскае снеданне, дома ён харчаваўся не лепш, да таго ж ён быў такім радасным настроі, што наўрад ці заўважыў бы, калі б яму нават зусім не давалі есці цэлы дзень. Але Саша раптам пачырванела, здзіўлена сказала да гаспадыні: «Аня!» І больш нічога не сказала, спадзяючыся, што гаспадыня зразумее і так. Але тая зрабіла выгляд, што нічога не разумее, і пачала мітусліва збірацца, каб некуды ісці. «У нас, Шурачка, няшчасце, каровы пачынаюць яшчурам хварэць. Работы нам цяпер даяркам. Хворыя асобна стаяць у загоне, а здаровых у поле выгналі. Вось і бегай туды-сюды. Можа, я на абед не прыйду, дык вы тут самі ўжо». Пятро апетытна еў бульбу з гуркамі і, ні пра што не здагадваючыся, здзіўляўся, чаму Саша, такая вясёлая колькі хвілін назад, калі будзіла яго, палівала ваду на руки, раптам нібы засмуцілася ці збянтэжылася. Яна амаль нічога не ела і не запрашала есці яго, як учора ўвечары, сядзела моўчкі, хмурылася і ляпіла з хлеба шарыкі і зоркі. «Что с тобой, Саша?» «Нічога», — адказала яна і узнялася, але, відаць, схамянулася. Ласкавая усмешка асвяціла яе твар. «Снедай, прыходь да мяне ў амбулаторыю». Амбулаторыя размяшчалася ў былой кулацкай хаце, вялікай і пустой. Адна палавіна хаты служыла пакоем для чакання, тут стаяў паўсцяну доўгі ўслон, на падаконніку ляжалі часопісы і медыцынскія брашуры, на сцяне віселі плакаты, як даглядаць грудное дзіця. У пярэдняй палавіне самой амбулаторыі стаяў нізкі стол з рэгістрацыйнымі кніжкамі на ім, два венскія крэслы, старыя, моцныя, цвёрдая канапка, засланая чыстай прасціной і ў нагах цыраткай. За шклом невялічкай шафы паблісквалі розныя інструменты, бутэлечкі, шклянкі. Адным словом, было ўсё як належыць ва ўстанове, дзе лечаць людзей. У пакоі гэтым, хоць хата стаяла вокнамі на поўдзень, заўсёды чамусьці было халаднавата, крыху вільготна і пахла цвіллю і лекамі. Але пахі гэтыя не раздражнялі, а Пятру здаваліся нават прыемнымі. Увогуле ён адчуваў сябе тут надзвычай утульна. Усведамленне, што гэта Сашына амбулаторыя, што Саша тут паўнаўладная гаспадыня і што ён мае права сядзець тут побач з ёй, такой блізкай і любай, радасна цешыла яго. Хворыя не прыходзілі, амаль усе перабылі раніцой. Яны сядзелі ўдваіх і хораша гутарылі. Вспоминалі агульных сяброў, розныя смешныя здарэнні, расказвалі адно аднаму аб прачытаных за апошні час кнігах, а я яшчэ раз перачытаў, што рабіць. І мне не спадабалася жыццё Веры Паўлаўны. «Не разумею, чаму табе хочацца жыць так, як яна», — сказаў Пятро. «Не, я і зараз мару жыць так, як яна, працаваць, вось так кахаць і больш нічога. І ніколі не мець дзяцей?» Упершыню адважыўся ён на такое сталае пытанне. Яна здзіўлена паглядзела на яго. «Дзяцей? Я ніколі не думала пра гэта». Яна помаўчала, задумліва кусаючы пазногаць. «Не. Дзіця я хацела б калі-небудзь мець. Але ведаеш, я вось гляджу на многія сем'і, дзе муж, жонка, дзеці, і мне страшна робіцца, як непрыгожа людзі жывуць. Я не хачу так жыць». Пятро падышоў, абняў яе ззаду за плечы, дакрануўся вуснамі да яе мяккіх валасоў, дыхаючы іх. Своеасаблівы ап'яняючы водар. Мы с тобой будем жыць прыгожа, Сашок. Яна неяк сціснулася ад гэтых слоў, быццам баронячыся ад удару, сутуліла плечы, а мне чамусьці здаецца, што мы ніколі не будзем разам. Ну что ты? Я не магу уявіць цябе. Ёй, відаць, цяжка было вымавіць. Яна грэбліва зморшчылася і застукала трубкай фанендаскопу па стале, быццам жадаючы заглушыць яго непрыемнае слово гэта мужам. Я не хачу, каб ты стаў як усе. Я мару, каб ты заўсёды быў вось такі, далёкі, жыў у маіх марах, і ўсё. Я баюся, што калі здарыцца інакш, это знішчыць усё светлае, што ў нашых адносінах, што ў маёй душы, ўсё, ўсё. Сашок, жыццё ёсць жыццё. І наўрад ці будзем мы выключэннем, мы людзі. О, які ты стаў! Здзівілася яна, энергічным рухам вызваліўшыся з яго абдымкаў, адышла да акна, села на падаконнік. Пятро сам здзіўляўся сваёй нечаканай смеласці і жыццёвай мудрасці. Ніколі раней ён на гэтую тэму не адважваўся гаварыць і наогул разважаў інакш, прыкладна гэтак жа, як цяпер яна. Калі ж у яго з'явіліся такія думкі? Учора ён спалохаўся, што Саша стала залішне практычнай і разважлівай, а сёння атрымлівалася наадварот. Саша думае па-ранейшаму, а ён як усе. Гэтага «як усе» яны заўсёды баяліся. Наіўнае юнацтва. Табе здаецца, што ты выключная, што ты самая разумная, мудрая, непадобная на ўсіх, і жаданні ў цябе недасягальныя. Не адразу да цябе прыходзіць разуменне, што «як усе» — это недакор, мудрасць, разумнасць і чалавечая вартасць якраз у тым, каб раўняцца на ўсіх, на людзей, на калектыў, на чалавецтва. Не адразу ты пачынаеш разумець, што хараство не ў тваіх неземных марах, не ў тваім імкненні да выключнасці, а ў жыцці людзей, і што людзі выпрацавалі самае прыгожае, высакароднае, карыснае, разумнае і ў навуцы, і ў мастацтве, і ў адносінах паміж сабой, у каханні, у сям'і. Зразуменне гэтых надзвычай простых ісцін — і пачынаецца твоя сапраўдная сталасць, юнак. Магчыма, што і Пятро ў той дзень зрабіў крок да сталасці. Хоць крок той быў нязначны, але шмат значыла ўжо і тое, што яго ўпершыню не спалохала думка, што ён разважае як усе. «Ты чаму села там?» — спытаў ён. «Цябе баюся», — адказала Саша. «А я цябе і там пацалую». Яна адгарадзілася рукамі: «Не падыходзь, людзі з вуліцы глядзяць, цішэй, нехта сюды ідзе». Она соскочыла з падаконніка, паважна села за стол. У амбулаторыю зайшла маладая жанчына, сарамліва прывіталася. «Табе, Петро, прыйдзецца ісці пагуляць», — сказала Саша. Выходзячы, ён пачуў, як жанчына сказала: «А я думала, гэта доктар з Рэчыцы». Пятро выйшаў у сад. У былым кулацкім садзе, які займаў не менш за гектар, стаялі вуллі калгаснай пасекі. Пасечнік, мужчына сярэдніх год, няветліва спытаўся ў Петра: « Ты кім даводзішся доктарцы? Я братам. Рассказывай казкі. Ведаем мы такіх братоў, самі былі такія. Вярнуўшыся в амбулаторыю, калі жанчына выйшла, Пятро расказаў пра размову з пасечнікам. Саша засмяялася. А мне ўсё адно, няхай думаюць, што хочуць. Это я учора спалохалася. Мне цяпер толькі перад Аняй неёмка, яна, відаць, пакрыўдзілася. Такое прызнанне вельмі спадабалася Пятру. Яны зноў гутарылі пра будучыню, спрачаліся, по-рознаму уяўляючы яе, ці, правільней кажучы, уяўляючы даволі туманна, кніжна, але, нягледзячы на гэта, размова надзвычай акрыліла Пятра, напоўніла самымі лепшымі надзеямі. Ён, як кажуць, узнёсся на сёмае неба. Ды такі настрой быў нядоўга. Гаспадыня на обед не прыйшла. Саша сама прагрымела ў печы засланкай, чыгунамі і зазірнула ў свой пакой, дзе сядзеў Пятро, зноў нечым збянтэжаная. Пачакай хвілінку. Яна некуды выбегла і хвілін праз колькі вярнулася з клуначкам у руках. Борщ не смачны, давай будем піць сырыя яйкі і есці яблыкі. І Пятро раптам усё зразумеў. Зразумеў, што гаспадыня не ад беднасці падала такі сняданак, што дагэтуль карміла яна сваю кватарантку добра, смачна, а холодная бульба з гуркамі і нейкі нішчымны боршч на обед — всё гэта пратэст супроць яго прыезду. Немаведама чаму жанчына не ўзлюбіла яго з першай хвіліны і вось так выяўляе сваю непрыязнасць і, магчыма, такім чынам хоча хутчэй выправадзіць. Хлопцу стало вельмі крыўдна. Крыўдна за Сашу, за сябе, няёмка перад дзяўчынай. Ён знарок пайшоў мыцца, хоць у гэтым не было патрэбы, абы толькі адцягнуць час, калі трэба садіцца за стол, і неяк супакоіцца. Ён ведаў чалавечую прагнасць, скупасць, бачыў розных людзей, яго бацька быў не надта шчодры чалавек, але такі ўчынак гаспадыні, якую, дарэчы, Саша ў пісьмах хваліла, просто ашаламіў яго. Ён сеў за стол не з радасным пачуццём жаданага госця, а з прыкрым, балючым пачуццём. А ў юнацтве яно асабліва вострае, госця няпрошанага, дармаеда, які есть чужы хлеб. І хоць ён ведаў, што яйкі і яблыкі Саша купіла, лягчэй ад гэтага не рабілася. Ён стараўся не падаць выгляду, што ўсё разумее, нешта гаварыў, спрабаваў жартаваць і смяяцца, аднак баяўся глянуць Сашы ў вочы. Дзяўчына таксама адчувала сябе няёмка, знік той светлы настрой, які з'явіўся ў часе размовы амбулаторыі. Каб неяк развеяць няёмкасць і асудзіць гаспадыню, Саша сказала: « Я думаю мяняць кватэру. Але, уздыхнуўшы, прызналася: хоць мне шкада, тут усё побач. Пад усім яна разумела амбулаторыю, ніколі раней мяняць кватэры яна не думала, бо была вельмі задаволена і самой кватэрай, і гаспадыняй. Пятро не адказаў, зрабіў выгляд, што яго мала цікавяць яе кватэрныя справы. Саша адразу ж пасля обеду пайшла на ферму, каб пагутарыць з гаспадыняй. Яна ішла злосная, з намерам рашуча заявіць Ані, што калі яшчэ раз будзе такая бульба і такі боршч, яна больш сталавацца ў яе не будзе, за свае грошы знойдзе кватэру ў любым месцы. Але рашучасці ў Сашы хапіла толькі, пакуль не ўбачыла гаспадыню. Ане она сказала далікатна і сарамліва: «Вы не думайте, Аня. Я заплачу вам за ўсё, пакуль будзе брат». Хітрая жанчына прыкінулася здзіўленай і добрай. «А хіба я, Шурачка, кажу што? Ай, ды няхай будзе месяц, колькі хоча, чалавек добры, ціхі. Хіба ён мне замінае? Я заўсёды гасцям рада. Толькі вось што час такі, хвіліны вольнай не мае. Але каб было не так». Яна хацела сказаць «не так, як сёння», ды зноў не адважыла. «Ён госць, Аня, каб мне сорамна не было». «Ай, Шурачка, ну хіба вы мяне не ведаеце? Мне ажно крыўдна слухаць». Саша не сказала Пятру, куды пойдзе, а па дарозе з фермы яе дагнаў спалоханы малады чалавек на фурманцы, ён ехаў па яе кепска жонцы. І Саша, не папярэдзіўшы Пятра, паехала ў суседнюю вёску. Яна думала, што доўга не затрымаецца там. Пятро, у якога і без таго было пагана на душы, гадзіны дзве трываў, сядзеў у хаце і прымушаў сябе чытаць, хоць часцей, чым у часопіс, пазіраў у акно і прыслухоўваўся да крокаў у двары, да стуку весніц, ці не ідзе Саша, але далей ён не мог сядзець і чакаць. Ён выскачыў, заглянуў в амбулаторыю — замок, у сад — пуста. Спытаў дачкі гаспадыні, ці не ведае яна, куды пайшла цёця Саша. «Цёця Шура, відаць, да хворага паклікалі», — зусім по-даросламу заспакоіла малая. Але яго чамусьці ўзлавала, што ўсе завуць яе Шурай. Ён не любіў гэтага яе імя і злосна сказаў дзяўчынцы: «Не Шура, а Саша, запомні гэта, а ўсе завуць Шура, усе дурні». Дагэтуль ён неяк саромеўся паказвацца на людзі, а тут смело пайшоў па вуліцах вёскі, заглядваючы ў вокны. Магчыма, яна дзе-небудзь в адной з гэтых хат. Можа, убачыць яго з акна, выйдзе, растлумачыць, чаму знікла, дзе яна, што робіць. Калі надышоў вечар, сцямнела, у хатах запаліліся агні, незразумелы неспакой перарос у вельмі зразумелую страшэнную рэўнасць. А няма пакут цяжэйшых за пакуты рэўнасці. Пятро бегаў каля кватэры і амбулаторыі, не ведаючы, што рабіць, куды яшчэ кінуцца ў гэтай чужой вёсцы, сярод чужых людзей, якія, здалося яму, усе, як гаспадыня, ставяцца да яго непрыязна, варожа. Ад думкі, што Саша цяпер, магчыма, на спатканні з другім, у яго пацямнела ў вачах. Ён стагнаў, як ад болю, і паўтараў самыя бязлітасныя словы, якія скажа ёй. Ён успамінаў размову, якая ўдзень так узрадавала яго, і пераасэнсоўваў цяпер кожнае Сашына слова. «Ага. Дык вось чаму ты сказала: мне здаецца, што мы ніколі не будзем разам. Цяпер мне зразумела, чаму табе так здаецца. І ты яшчэ хаваешся за прыгожыя ідэалы. Не дарма хлопцы казалі, што вы ўсе такія. Не, не. Саша, милая, я веру табе, ты не такая, ты шчырая, ты добра, але дзе ты? Куды ты падзелася, навошта ты здзекуешся з мяне?» Гаспадыня паклікала яго вячэраць, ён адмовіўся: «Падавіся ты сваёй вячэрай, скнара гэтакая». Раптам і паводзіны гаспадыні Пятро звязаў са знікненнем Сашы. Мабыць, сваяк нейкі яе. Таму яна і хоча хутчэй выжыць мяне. Я пайду. Пайду, але вы яшчэ вспомните мяне. Невядома каму пагражаў ён і зноў расчулены апраўдваў Сашу: глупства гэта ўсё. Не можа Саша так крывіць душой, не такая яна. Але чаму яна не сказала, куды пойдзе, чаму? З такімі думкамі ён прасядзеў каля амбулаторыі да позняй ночы, пакуль у вёсцы не патухлі ўсе агні. Быў канец жніўня, і ночы ўжо аддавалі восенню. Адчуўшы, што холадна, ён пайшоў у хату. Праз кухню прайшоў не цішком, каб не разбудзіць гаспадыню, а знарок шумна, грукнуўшы дзвярамі, лёг пад коўдру, але не мог ні сагрэцца, ні заснуць. Его калаціла, як у ліхаманцы, ён наіўна думаў, што добра было б сапраўды захварэць на злосць ёй. Саша вярнулася амаль на світанні. Яна зайшла нячутна і на дыбачках кралася да свайго ложка. Ён спыніў яе гучным запытаннем: «Дзе ты была?» Яна ажно ўздрыгнула ад нечаканы. «Ты яшчэ не спіш? Цішэй, дзе ты была?» Голас яго задрыжаў ад перажытых пакут, болю і крыўды. «У хворай да раніцы, у хворай», — ён хмыкнуў зняважліва, злосна. «Дзівак ты, у здаровай, прымала роды, хлопчык». «Роды?» І адразу куды дзеліся ўсе яго шматгадзінныя сумненні, расчараванні. Зноў вярнулася адчуванне шчасця, спакою. Ён лёгка ўздыхнуў, нават ціха засмяяўся. У сэрцы яго, апрача кахання, з'явілася нейкая асабліва глыбокая павага да Сашы. Яна прысутнічала пры святым таінстве, нараджэнні чалавека, пры якім яму, дарожнаму тэхніку, напэўна, ніколі ў жыцці не прысутнічаць. Не, яна не толькі прысутнічала, яна памагала нарадзіцца чалавеку. Без яе магло б здарыцца няшчасце. Во якая яна, яго Саша. Яму зрабілася вельмі сорамна і брыдка за сваю рэўнасць, які ён дурань. Так кепска думаць пра Сашу. Ён тут жа пакляўся сам сабе, што ніколі, ніколі ў жыцці больш не падумае пра яе нічога благога. «Даруй, Сашок». «Завошта?» «Я лаяў цябе, што ты сышла немаведама куды. Ты прабач, што я не папярэдзіла». Яна падышла і дакранулася далоняй да яго гарачай галавы. «Спі». Ён схапіў яе руку і прыпаў вуснамі да яе халодных ад эфіру, спірту і начной вільгаці пальцаў. Здавалася, кончыліся ўсе непрыемнасці, надышоў час бязвоблачнага шчасця, але адна рэч — юнацкі розум, які здольны быў разважліва ацаніць усе падзеі, зразумець і прымірыцца нават з прагнасцю гаспадыні, і зусім іншая рэч — юнацкія пачуцці, над якімі розум часам не мае ніякай улады. Пятро пакляўся ўначы, што ніколі ў яго сэрцы не будзе такога агіднага пачуцця, як рэўнасць, і што ён не будзе звяртаць увагі на гаспадыню і на злосць ёй будзе жыць паўмесяца, а то і больш. Заняткі ў сувязі з практыкай у іх пачыналіся на месяц пазней, у кастрычніку. Але ўсе гэтыя клятвы, перакананні мелі сілу нядоўга, да раніцы, пакуль ён спаў. А потым зноў пачаліся непрыемнасці, і зноў з-за гаспадыні. Колькі яшчэ ў нас выпадкаў, калі шчырае каханне, самыя лепшыя пачуцці і жаданні разбіваюцца аб вострыя скалы матэрыяльнага разліку, скнарасці ці проста чалавечай дурноты. Калі такія людзі стануць на дарозе да твайго шчасця, юнак, смело падымайся над імі. У такім выпадку ты маеш поўнае маральнае права зрабіць гэта і, стаўшы над імі, спіхай іх прэч з дарогі, не зважаючы ні на што, ні на іх сівыя валасы, ні на словы любві да цябе. Праўда, абставіны звычайна складваюцца так, што гэта вельмі нялёгка зрабіць. Але знайдзі ў сябе сілы, бо гэта адзіная магчымасць ратаваць сваё шчасце. Інакш яго растопчуць, забрудзяць. На снеданне гаспадыня падала яечню. На вялікай скавародцы гарэлі сонцамі паміж апетытных кавалкаў румянага сала штук шэсць жаўткоў. Саша ажно пасвятлела ад задавальнення. Размова помогла. Але калі селі за стол, выявілі, што няма хлеба. «А хлеб, Аня?» — спытала Саша, думает, што гаспадыня забылася падаць хлеб. «Хлеба няма, Шурачка. Ніяк змалоць не магу. Тыдзень бегаю на млын. Это ж цэлае няшчасце. Раней у адной нашай вёсцы колькі млыноў было, а цяпер на паўраёну адзін млын. Хто сядзіць там, той меля, а мне сядзець няма калі. Каровы яшчурам хварэюць. Свая карова сёння нічога не дала. Баюся, каб не захварэла. Это ж такое няшчасце будзе». Звычайна маўклівая, яна зрабілася надта мнагаслоўнай і ўсё гаварыла пра свае няшчасці, пра тое, як і цяжка жыць, але Саша не слухала яе, яна не паверыла, што хлеба няма, і зноў адчувала сябе няёмка перад Пятром. А яшчэ горш адчуваў сябе Пятро. Бульба перасядала ў горле, хоць ён учора не вячэраў, быў галодны. Настрой сапсаваўся зноў. Магчыма, калі б Саша заставалася з ім увесь дзень, ён хутка забыўся б на ўсё гэта. Але як на ліха з раёна прыехаў інспектор санстанцыі, дарэчы, малады хлопец, і яны пайшлі ў суседнюю вёску рабіць нейкую прафілактыку. Пятро на ўвесь дзень застаўся адзін і не ведаў, чым заняцца. А вядома, калі чалавеку няма чаго рабіць, то якія толькі думкі не прыходзяць у галаву. Праўда, прыступу беспадстаўнай, недарэчнай рэўнасці больш не было, але думкі ўсё ж прыходзілі сумныя. На наступны дзень Сашу яшчэ да снедання павезлі ў суседнюю вёску, прыехаў па яе сам старшыня калгаса, тоўсты, вясёлы чалавек, які, убачыўшы Пятра, раптам пачаў віншаваць дзяўчыну і вельмі збянтэжыў гэтым іх абаіх. Саша паабяцала хутка вярнуцца, але не вярнулася і на абед. Тады, не маючы больш сіл сумаваць і думаць ліха ведае што, Пятро пайшоў у тую вёску, куды яна паехала. Яму пашанцавала. Ён сустрэў Сашу ў канцы вуліцы, яна стаяла з нейкім маладым чалавекам і весела размаўляла. У Пятра ёкнула сэрца, але ён рашуча наблізіўся. Саша здзівілася, убачыўшы яго. «І ты тут?» — спытала яна і пачырванела. Это ўзмоцніла яго падазронасць. Ён тут жа успомніў, што і роды пазаўчора яна прымала. у гэтай жа вёсцы. Кроў балюча стукнула ў скроні. «Знаёмцеся, — сказала яна, — гэта мой брат». Малады чалавек, які, аднак, быў гадоў на пяць старэйшы за Петра, з усведамленнем уласнай годнасці працягнуў руку і назваў увесь свой тытул: настаўнік Владимир Иванович Лялькевич. Пятро в адказ буркнуў адно імя. «Хадзем, Александра Федоровна, пагуляем волейбол. У школе якраз мае калегі і вучні старэйшых класаў сабраліся», — прапанаваў настаўнік. Саша адразу згадзілася. І гэта яшчэ больш балюча разанула па сэрцы юнака. Она з радасцю згаджаецца, не думаць, што я прыйшоў па яе, што я не абедаў. Сарамлівы ад прыроды, Пятро заўсёды адчуваў сябе няёмка і быў нязграбны сярод людзей незнаёмых, асабліва ў прысутнасці дзяўчат і жанчын. Тым больш цяжка было яму знаёміцца з настаўнікамі і настаўніцамі ў такім душэўным стане. Ён не мог вымавіць слова, не мог адказаць на жарт, да таго ж ён не ўмеў гуляць у валейбол. Упершыню гэты недахоп здаўся яму страшэнна ганебным. Петро згараў ад сораму. Ён сядзеў збоку і з рэўнасцю глядзеў, як весела гуляюць на пляцоўцы. Не адводзіў вачэй ад Сашы Владимира, заўважаючы кожны іх рух, ловячы кожнае слово, якое яны гаварылі адно аднаму. Яны гулялі ў адной камандзе, былі ўвесь час побач і, як здавалася Пятру, знарок білі па мячы адначасова, каб дакрануцца адно да аднаго. І ўвесь час весела смяяліся. Між іншым Петро пачуў, як Владимир сказаў ей, што это ваш брат такі бука, а яшчэ студэнт. Саша ішла дадому вясёлая, узрушаная гульнёй, і гарэзліва пазірала на свайго каханага, разумеючы, чаму ён такі. А Пятро ішоў пануры, маўклівы, злосна збіваў дубцом прыдарожны быльнік, узнімаў пыл нагамі, не шкадуючы сваіх ненадзейных чаравікаў і адзіных штаноў. «Чо ты сапеш, як кавальскі мех?» — спытала Саша. Ён не адказаў. «Ці не раўнуеш ты часам? Вось гэта мне падабаецца. А ты ж увесь час даказваў, што гэта перажытак, а ты чалавек новы, перадавы, і раптам, ой, заразіўся перажыткамі. Ну чаму ты маўчыш?» Яму нечага было сказаць. Бо сапраўды ён увесь час сцвярджаў, што рэўнасць — гэта ганебная пляма мінулага, якая непазбежна павінна знікнуць у людзей сацыялістычнага грамадства. Але гаварыць няпраўду Пятро не хацеў. Няхай ведае, што ўсё гэта з-за яе паводзін. Ён яшчэ доўга ішоў моўчкі, не адказваючы на Сашыны кпіны і жарты, потым сумна сказаў: «Я пайду». «Куды?» — не зразумела Саша. «Да бацькоў. Куды ж я магу яшчэ пайсці?» Саша адразу змоўкла. Куды падзелася яе гарэзлівасць? Яна не ведала, што адказаць, не магла сказаць: «Ідзі». Гэта значыла бадай што выгнаць яго, і не магла прасіць, не дазваляла гордасць. Она ўздыхнула: «Цябе чамусьці не ўзлюбіла, Аня». «А чаго ёй любіць мяне, калі...» Ён не скончыў, але Саша здагадалася, што ён хацеў сказаць, і пакрыўдзілась да слёз. «Як табе не сорамна?» Суцешыла крыху і ўзрадавала, калі ён убачыў, што вочы поўныя слёз. У іншых абставінах ён, напэўна, страшна ўсхваляваўся б, калі пачуў, што пакрыўдзіў яе. І цяпер у яго з'явілася моцнае жаданне прыгарнуць яе, пашкадаваць, памірыцца. Але рашэнне пайсці, якое ўзнікла нечакана, рабілася ўсё больш цвёрдым, і ён не даў волі сваім пачуццям. Саша зразумела яго так, што ён пойдзе назаўтра раніцой, і гэта крыху супакоіла яе, а можа, перадумае за ноч. Але калі яны прыйшлі на кватэру, Пятро адразу ж пачаў збіраць свой портфель, укладаць дзённікі і вершы. «Ты куды?» — здзівілася Саша. «Пайду», — упарта паўтарыў ён. «Зараз?» Яна глядзела на яго спалоханымі вачамі. Увечары няма поезда, і машын уже не будзе на Рэчыцу. Куды ты пойдзеш? А я і не пайду на твою Рэчыцу по гэтай агіднай дарозе. Он раптам адчуў сябе ў ролі пакутніка. А вядома, што нішто не надае гэтулькі упартасці і рашучасці, асабліва ў юнацтве, як адчуванне, што ты пакутуеш. Пятро адварочваўся і глытаў слёзы, шкадуючы самога сябе. Але цяпер, безумоўна, ўжо ніякія ўгаворы спыніць яго не маглі. «Куды ж ты пойдзеш?» «Пайду цераз Дняпро да Сожа. А там будзе відаць. Можа, паеду на параходзе, можа, пайду далей на шашу». «Ты звар'яцеў. Праз лес і балота проці ночы? Не пушчу, не пойдзеш». Яна рашуча загарадзіла дзверы. Ён іранічна усміхнуўся, узяў у руки портфель, надзеў кепку, намерваючыся выходзіць, але не ведаючы, як прайсці міма яе. «Ты камандуй кім іншым. Ты дурань». «Вядома, я дурань, бо ёсць разумнейшы». Божа мой! Відаць, яна зразумела, што затрымаць яго немагчыма, і саступіла з дарогі. «А обед? Ты пойдзеш без обеду?» Але роля ўяўнага пакутніка — страшная і смешная роля. Чалавек такі бясконца выдумляе сабе новыя пакуты. «Не трэба мне твой обед». Саша жахнулася. Нейкая недарэчнасць можа загубіць іх каханне, дружбу. Папрасіць, паклясціся, што яна кахае аднаго яго, што ўсё, што ён выдумаў, глупства. Не. У яе таксама ёсць гордасць. І хоць ёй, магчыма, было сто разоў цяжэй, чым яму, і хацелася заплакаць наўзрыд, яна, ну, сказала: «Што ж, калі ты такі, ідзі». Яму вельмі хацелася спытаць, які такі. Але пабаяўся, што гэта можа стаць крокам да прымірэння. «Дай я пакладу яблык на дарогу». «Не трэба мне яблыкі тваёй прагнай гаспадыні». «Яблыкі не гаспадыні, яблыкі мае». Она падышла, сілком узяла з яго рук портфель і пайшла за занавеску, дзе стаяў яе ложак, выйшла адтуль і, аддаючы портфель левой рукой, адначасова працягнула правую: «Ідзі, будь здароў». Ён моцна сціснуў яе руку і, не могучы з-за слёз вымавіць слова, хутка павярнуўся і пайшоў, абмінуўшы на кухні спалоханую, здзіўленую дачку гаспадыні, якая, мусіць, чула іх размову. Пятро пайшоў праз сад і, калі ўжо выйшаў на дарогу, раптам пачуў ззаду Сашын голас: «Петя!» Ён спыніўся. Она падышла, пільна паглядзела ў вочы яму, напэўна, чакаючы, што ён скажа. Пятро маўчаў. Тады яна абняла і моцна пацалавала. Упершыню пацалавала сама. Потым павярнулася і ў подбег рушыла назад. Ашаломлены, ён ледь не кінуўся следам за ёй. Але упартасць перамагла. Наіўная юнацкая упартасць. Можна ўявіць, што ён адчуваў, калі ішоў па пыльнай дарозе цераз пустое асенняе поле да Дняпра. Але самая страшная думка прыйшла на высокім крутым беразе, з якога ён аглядаў шырокія прасторы прыдняпроўскіх лугоў, густа застаўленыя стагамі. Чаму з'явілася такая думка? Магчыма, ад вострага адчування далечыні. Калі мы адчуваем даль, азіраемся з вышыні, едзем стэпам, заўсёды прыходзяць самыя нечаканыя думкі. Яна прыйшла раптоўна, з нейкім вельмі балючым штуршком сэрца: а што, калі яе пацалунак — гэта развітанне назаўсёды, апошняе «бывай»? Чым больш ён думаў пра гэта, успамінаў падрабязнасці, тым больш пераконваўся, што гэта так. І адразу пацямнелі для яго і сонца, яснае неба, і сіняя дняпроўская вода. Калі стары рыбак перавозіў яго цераз Дняпро, Пятру хацелася, каб вузкі човен, які ў народзе называюць душагубкай, перакуліўся. Не, загінуць зусім яму не хацелася, хоць і вялікая роспач была ў душы, хацелася, каб рыбаку здалося, што ён утапіўся, а ён у сапраўднасці каб неяк непрыкметна выплыў. Это трэба было яму для таго, каб потым як-небудзь падглядзець у потайкі, як сустрэне вестку пра ягоную смерць Саша. Ці засталася ў яе сэрцы хоць кропля былога кахання? Калі не, тады справа іншая. Тады можна тапіцца і назаўсёды, бо жыццё яму здавалася немагчымым без яе кахання. Мабыць, у яго быў вельмі засмучаны выгляд, бо рыбак спытаў: « Хлопец, ты не хворы?» Схамянуўся: « Не, я здалёк ішоў і стаміўся». І зноў так задумаўся, што, калі пераехалі, то забыўся разлічыцца з рыбаком, хоць той у самым пачатку запрасіў за перавоз 2 рублі. Рыбак таксама змаўчаў, відаць, адчуўшы, што з хлопцам робіцца нешта нядобрае. Не распытваючы дарогі, Пятро рушыў па першай, што трапілася яму, і вяла ад Дняпра на ўсход, у глыб лесу. У адрозненне ад правага берага, высокага і бязлеснага, левабярэжжа, да і наогул увесь гэты куток у міжрэччы Дняпра і Сожа, край лясоў, балот і пяскоў. Глеба тут неврадлівая, пустая, і калгасы слабыя з самага свайго заснавання. Раённыя кіраўнікі, калі размова ідзе пра гэтыя калгасы, махаюць рукамі: «У міжрэччы, што вы, нічога там не зробіш, пустэча. Туды прыемна толькі ездзіць рыбку палавіць». І, мабыць, сапраўды ездзілі ў гэтыя калгасы толькі рыбку палавіць, раз назаўсёды пераканаўшы сябе, што узняць гаспадарку там немагчыма. Да вайны новага чалавека здзіўляў знешні выгляд вёсак у гэтых месцах. Сярод лесу стаялі пахіленыя хаткі з беднымі агародамі, у той час, калі ў вёсках стэпавых за 20-30 кіламетраў ад лесу хаты былі адна ў адну, вялікія, новыя, і навокал багатыя сады. Пасля вайны выгляд вёсак перамяніўся. Это былі гады, калі ўсе будаваліся, і той, хто пагарэў, хто не меў дзе жыць, і той, у каго быў добры дах над галавой. Усіх ахапіла гарачка будаўніцтва, і кожны лез са скуры, каб зрабіць дах большы і лепшы. Натуральна, што тыя, у каго лес быў пад бокам, адбудаваліся хутчэй і лепш. Калі яшчэ ўлічыць, што на правабярэжжы зніклі сады, то выгляд вёсак у бедным міжрэччы цяпер стаў значна прыгажэйшы. Ды і не такі ўжо бедны ён, гэты край. Недарма тут даволі густа сяліліся нашы продкі. Пясчаныя глебы, але затое колькі іншых выгод. Шырокія сенажаці, лясы, рэкі, азёры, старыкі, трава і дрэва, рыба і звер, всё ёсць. З даўняга часу вёскі тут славяцца рыбаловамі, паляўнічымі, цеслярамі, бондарамі, кашарамі і іншымі майстрамі. Цікавая яшчэ адна акалічнасць. У гэтым кутку міжрэчча некалькі вёсак маюць назву Рудня. Рудня Марымонова, Рудня Каменева. І гэта не проста назва, каля гэтых вёсак знаходзяць вялікія залежы жужалю, шлаку ад плавак. Некалі даўно-даўно вольныя казакі Богдана Хмельніцкага, ці, магчыма, нават раней яшчэ, завозілі па Дняпры і Сожы з Крывога Рога руду, ці, можа, знаходзілі дзе-небудзь бліжэй, а лесу на вугаль тут заўсёды хапала. І вось у гэтым лясістым кутку беларускай зямлі выплаўлялі яны зброю, каб біць ёю ворагаў. Няшчасны закаханы ішоў па гэтых мясцінах, безумоўна, не заўважаючы ні хараства іх, ні асаблівасцей, якія заўважыў аўтар, і, захапіўшыся, адступіў ад тэмы. Сапраўды, скажаш ты, чытач, прычым тут выгляд хат, рыбакі, бондары, казакі Богдана і руда, калі гаворка ідзе пра каханне? Дарэчы, былі б яшчэ разважанні аб прыгажосці наддняпроўскіх дуброў і сасновых бароў, аб бярозах з першым золатам лісцяў. Але ж аўтар сам сказаў, што герою было не да любавання прыродай. Што зробіш, дарагі чытач? У кожнага з нас свая слабасць, а гэтая слабасць, відаць, ёсць ва ўсіх. Пры выпадку і без выпадку сказаць хоць некалькі слоў аб родных мясцінах, аб тых лясах, дзе прайшло твоё маленства, аб тых лугах, дзе упершыню мянташыў касу і адчуў, што пот салёны, аб тых палях і сцежках, па якіх бег на першае спатканне. Лес кончыўся, пачалося сухое балота з высокім куп'ём, старымі абгарэлымі пнямі і з вялікімі абгароджанымі стагамі сена. Дарога цераз балота была ледзь прыкметная, вузкая сцежка. Магчыма, што гэтая панурасць і бязлюддзе краявіду схамянулі хлопца і нібы апрытомілі. Куды ён ідзе? Куды выводзіць гэтая сцежка? Дзе ён будзе начаваць? У стозе, цвёрда вырашыў ён, всё яшчэ адчуваючы сябе ў ролі пакутніка. Сярод балота, з ваўкамі, чарцямі і лесунамі, на злосць табе, пагразіў ён Сашы. Але ўспамін аб ваўках прымусіў яго глянуць назад на сонца. Яно вісела нізка над лесам, чырвонае, зацягнутае смугой ці дымам, магчыма, недзе гарэлі лясы ці тарфянікі. А такая смуга і такая цішыня і бязлюддзе выклікаюць трывогу, страх. Здаецца, што недзе здарылася ці можа здарыцца вялікае няшчасце. Адчуўшы гэтую трывогу, Пятро падумаў, што яму варта вярнуцца і пераначаваць дзе-небудзь у прыдняпроўскай вёсцы. Ён сеў на пень. Змораны фізічна і душэўна. Бура, якая бушавала ў душы всю дарогу, пакрыху сціхала, ён адчуў, што хоча есці і піць, асабліва піць, і вспомніў пра яблыкі, якія паклала ў яго портфель Саша. Праўда, ён яшчэ хвілін колькі з глыбокім філасофскім роздумам вырашаў: можа ён есці гэтыя яблыкі ці не? Нарэшце вырашыў, што мае права з'есці. Хлопец адкрыў портфелі, і кроў ударыла яму ў твар. Спачатку ён разгубіўся горш, чым пры ўсіх іншых абставінах дагэтуль, потым абурыўся. Як яна адважылася пакласці яму грошы пасля таго, як бадай што выгнала? Что это? Здзек, насмешка? Не трэба яму яе грошай. Ён злосна скамячыў пяцёрку і выкінуў іх пад куст, а сам, не дакрануўшыся да яблык, з ранейшай рашучасцю пайшоў далей па вузкай і няроўнай сцежцы. Але хутка яго апанавала сумненнем. Ці правільна ён зрабіў, выкінуўшы грошы? І каму нарэшце патрэбны такі жэст сярод балота? Яму стало шкада грошай, але не таму, што гэта грошы, якіх у яго заўсёды не хапала, таму, што гэта Сашыны грошы. Яе першы заробак за сумленную працу, за лячэнне людзей, за дапамогу пры родах, а это заўсёды здавалася яму асабліва ганаровым і пачэсным. Нарэшце, разважыўшы, ён пераканаў сябе, што, безумоўна, Саша паклала іх шчыра, каб памагчы яму. Як проста яна сказала, калі ён прызнаўся, што застаўся без грошай на практыцы: «А ты мог бы напісаць мне, і я прыслала б табе». Яшчэ невядома, ці значыць той пацалунак апошняе бывай, можа, зусім наадварот. Узбадзёраны гэтай думкай, ён вярнуўся назад, хоць і прайшоў ужо з кіламетр, знайшоў і забраў грошы, любоўна разгладзіў скамечаныя паперкі, паклаў кішэню, вырашыўшы, што траціць іх не будзе. Пакіне на памяць, калі нават больш не ўбачыць Сашу, але абставіны прымусілі яго пазней парушыць зарок і купіць за гэтыя грошы сабе чаравікі, бо старыя за час падарожжа зусім стапталіся. Падсілкаваўшыся яблыкамі, узбадзёраны сваім разумным учынкам, ён рушыў далей і яшчэ да цямна мінуў балота, густы сасновы лес і прыйшоў у вялікую незнаёмую вёску. Спытаўшы назву вёскі, даведаўся, што знаходзіцца на беразе Сожа. Это ўзрадавала. Але варта было падумаць пра начлег, бо параход на Гомель, як сказалі яму, будзе толькі раніцой. Ён ішоў па вёсцы, выбіраючы хату, куды можна было б зайсці папрасіцца пераначаваць, і выдумляў прычыну, куды і адкуль ён ідзе, каб даць пераканальнае тлумачэнне гаспадарам, і раптам неспадзяваная сустрэча. Это часто здараецца, што мы сустракаем знаёмых там, дзе зусім не думаем убачыць іх. Белакосая пышнагрудая дзяўчына ў квяцістай сукенцы нечакана выйшла з двара, каля якога Пятро прыпыніўся, і яны адразу пазналі адно аднаго. Некалі ў маленстве разам вучыліся у пятым і шостым класах, потым бацькі і работнікі саўгаса некуды паехалі ў іншы саўгас, і яны не бачыліся колькі год. Сустрэліся зноў у горадзе, ў медыцынскім тэхнікуме, дзе Люба вучылася на адным курсе з Сашай, але яны не сябравалі. Больш таго, Саша не любіла гэтай сваёй аднакурсніцы, і Пятро, каб дагадзіць Сашы, пазбягаў яе, а калі здаралася сустракаліся, то віталіся, гаварылі адно аднаму два-тры словы і разыходзіліся. І вось сустрэліся ў іншых абставінах. «Петя, ты!» — быццам убачыла вельмі блізкага чалавека, закрычала Люба. «Что ты тут робіш?» Ён прыдумаў некалькі варыянтаў, каб растлумачыць, чаму ён ходзіць тут, але ўсе яны прызначаліся для незнаёмых, а таму на момант сумеўся: «Я просто хаджу, падарожнічаю, цікава, ведаеш». «Ах, я ж забылася, ты ж паэт, табе трэба ўсюды хадзіць, усё бачыць. А ты?» «А я працую тут. У гэтай хаце кватарую, заходзь. Я вельмі рада, Петя, што сустрэла цябе, ой, Петечка! Ой, тут такая сумота, ніводнага культурнага чалавека, няма з кім словам перакінуцца. Ой, я так рада! Ну, хадзем жа ў хату». Яна гаварыла бясконца, не даючы яму ні запярэчыць, ні падзякаваць, у кватэру вяла яго пад руку і адразу закрычала маладой гаспадыні: «Маруся! Глядзі, каго я прывяла, мой школьны таварыш! Мы разам вучыліся некалі. А цяпер вось ходзіць, падарожнічае, я выходжу на вуліцу, а ён стаіць, хатай нашай любуецца, як адчуваў». «Ды ўжо ж адчуваў», — засмяялася гаспадыня. «Не, Маруся, не думай, што ён шукаў мяне. Ён і не ведаў, што я тут, а просто так ішоў. Але я так рада, што мы сустрэліся, так рада». «А хто госцю не радуецца?» — сказала гаспадыня, спрытна выціраючы крэсла і ветліва запрашаючы сесці. Пятру яна здалася такой добрай, такой ласкавай, што ён адразу ўспомніў другую гаспадыню, з-за якой павінен быў пакінуць любую дзяўчыну, і сэрца яго зноў балюча сціснулася. А хто госцю не радуецца? Сапраўды, хто госцю не радуецца? А вось жа там не ўзрадавалася, ведьма прагная. Я ўсё жыццё буду праклінаць цябе. Зморанага пасля душэўных пакут яго вельмі расчуліла і пакарыла ласкавасць Любы і гаспадыні. «Пецечка, ты будь як дома тут, умывайся, а я на хвіліначку выскачу». Люба бегала па хаце, уздымаючы падолам сукенкі ветер. «Пецечка». Пятро успомніў, што Саша ні разу не назвала яго так пяшчотна, нават Петя яна казала яму вельмі рэдка, ўсё неяк абыходзілася безназоўна. Чаму? Чаму яна пазбягала яго імя? Зноў вспыхнула падазронасць. У жыцці яго амаль ніхто так не называў памяншальна ласкава. Дома маці, сёстры, суседзі чамусьці з самага маленства, як ён і помніць, называлі Пятро ці Пятрок, што ён лічыў адно і тое ж, бо ка гэтая большасць людзей неяк глытала. У тэхнікуме все сябры, настаўнікі звярталіся толькі па прозвішчу Шапятович. Неяк ужо так здараецца, што аднаго называюць толькі па імю, і да гэтага ўсе прывыкаюць нават у афіцыйных абставінах. Другога ж толькі па прозвішчу, нават у самай інтымнай сяброўскай кампаніі. А таму Люба сваёй хітрай ласкавасцю закранула адну з тых тоненькіх струн душы, якую вельмі нялёгка знайсці, але, знайшоўшы, даволі лёгка. лёгка зайграць на ёй. Свядома яна гэта рабіла ці несвядома, хто ведае. Магчыма, што яна в свае 19 год мела ўжо нейкі вопыт, як прывабіць хлопца. У всякім разе на рамантычнага, ўзнёсла ў сваіх марах юнака такі зварот яе зрабіў моцнае ўражанне. Ён быў удзячны Любе, яму захацелася адплаціць ёй такой жа ўвагай і ласкавасцю. Адчуванне цеплыні і сардэчнасці дапаўняла гаспадыня сваёй ветлівасцю. Люба пайшла, а гаспадыня помогла яму умыцца, узлівала на руки. Достала з куфра чысты, вышываны пеўнікамі ручнік, а потым адразу ж распаліла на прыпечку і пачала смажыць яечню. Спрытна ўвіхаючыся, Маруся даверліва расказвала пра сябе: маладая салдатка, муж служыць у арміі. Яна жыве са свякрухай, але старой дома няма, пайшла да дачкі, і добра, што не мае яе, бо старая хоць увогуле і добрая жанчына, але, як усе старыя, бурклівая, цяжка ёй зразумець маладых. А з Любай яны жывуць як сёстры, всё давяраюць адна адной. Звычайна сарамлівы з незнаёмымі жанчынамі, Пятро праз 5 хвілін адчуваў сябе з гаспадыняй як з сястрой. Люба вярнулася з бутэлькай вішнёвага лікёру. Лепшае, што знайшлося ў краме. Яны ўтраіх сядзелі за сталом, Пятро як госць на самым покуце, і пілі гэты лікёр невялічкімі чаркамі з тоўстага жоўтага шкла. Такія чаркі рабілі яшчэ да рэвалюцыі. Гаспадыня, весела падміргваючы Любе, гаварыла тосты: «Давайте вып'ем за вашу сустрэчу. Каб не апошняя яна была, каб Петя быў частым госцем за гэтым сталом». І Пятро піў, не надаючы асаблівага значэння яе словам. Пасля вячэры яны гулялі па беразе Сожа. У вадзе трапяталі далёкія зоркі, агеньчыкі бакенаў, зялёныя, чырвоныя, трывожна шапталіся лазнякі. На тым лугавым беразе гарэў вялікі касцёр. І каля яго віхляліся фантастычныя постаці. Над затокай плыў холодны туман. Люба тулілася да хлопца, уздрыгвала ад холаду і ўсё скардзілася, што ёй адной сумна жыць у гэтай глухамані. Пятро, крыху ап'янелы ад выпітага лікёру, абнімаў яе, цалаваў вусны, ў гарачыя шчокі, у прарэз плацця на грудях. Яна млява шаптала: «Петя, Петечка». Але рабілася сапраўды холадна, росна, і Пятро, шкадуючы свае чаравікі, прапанаваў вярнуцца. Яны пасядзелі на лавацы каля хаты, пагаварылі ўжо без пацалункаў. Спаць ён попрасіўся ў гаспадыні пайсці на сенавал. Сена было на вышках у хляве, унізе рохкала патурбаваная свіння, сонна ўздыхала карова, і да прыемнага водару лугавога сена прымешваўся пах гною. Але Пятро не заўважаў гэтага, ён думаў пра падзеі пражытага дня, пра Сашу. Задаволены сабой, ён дакараў яе: «А што, бачыла? Ха-ха, думала, калі табе не падабаюся, то ніводная дзяўчына не гляне на мяне. Не, памылілася». І ён, як і ўсе мы ў юнацтве, вымяраў уласную вартасць тым, наколькі падабаўся дзяўчатам. Але такі ўзняты настрой цягнуўся нядоўга. Напалі блохі. Так, чытач, звычайныя блохі, якія часта псуюць нам самы добры настрой. Петро варочаўся, чухаўся, стараўся глыбока аб чым-небудзь задумацца, успомніць што-небудзь прыемнае, але прыемныя думкі зніклі. Зрабілася брыдка ад блох, ад пацалункаў Любы. Успомнілася, якія тоўстыя і мокрыя яе губы, якая сама яна тоўстая, мяккая, як пампушка. Ён паставіў іх побач, яе і Сашу. Убачыў Сашыны ясныя вочы, і яму стало сорамна. Ён сам сабе зрабіўся брыдкім. Ну, які я гадкі. Яшчэ не астыў Сашын пацалунак, яе пацалунак. Не, не мог ён быць апошні. Яна проста сказала гэтым «да новай сустрэчы». Яна ні ў чым не вінавата, ўсё это праз гаспадыню. Яна шчыра хацела, каб я заставаўся надоўга, а настаўнік — глупства. Хіба мала людзей, з якімі яна сустракаецца? Хіба можна раўнаваць да кожнага, ды і наогул, што такое рэўнасць? Трэба, каб была шчырасць. Вера, ой! Пабег, як хлапчук, а потым раскіс перад першай сустрэчнай дзяўчынай. Сорам. Ён доўга лаяў сябе. Падумаў нават аб тым, што, можа, яму варта ўцячы зараз жа, пасярод ночы, каб насаліць Любе, няхай не прываблівае, і пакараць сябе: блукаю ўначы па незнаёмых дарогах, калі такі дурань. Ой, але ж у хаце застаўся партфель з дзённікамі. Нікому, акрамя Сашы, ён не мог іх пакінуць. Добра, што ў самым пачатку зачыніў партфель на замок і ключык схаваў у кішэню. Пятро знайшоў у цемры свой пінжак і памацаў, ці там ключык, аднак і пасля таго, як пераканаўся, што ключык на месцы, супакоіцца доўга не мог, прычапілася думка: раптам яны, Люба і гаспадыня, па жаночай цікаўнасці ўсё-таки адкрыюць як-небудзь партфель і прачытаюць дзённік. Непрыемная рэч гэтыя дзённікі. Пішаш шчыра, выстаўляеш сябе такім, які ты ёсць, хаваешся з такім дзённікам, калоцішся, каб часам хто не прачытаў яго. Навошта ж пісаць? Пішаш няшчыра, прыхарошваеш сябе, даеш такі дзённік усім. Але зноў-такі навошта? Недарма людзі сталыя, з жыццёвым вопытам, вельмі рэдка вядуць дзённікі. А калі і робяць гэта, то пішуць не пра сябе, не пра свае пачуцці, перажыванні, а пра іншых людзей, пра розныя справы. Мужчыны пра дзелавыя размовы, жанчыны пра сваіх дзяцей, пісьменнікі занатоўваюць трапныя словы, выразы, дэталі, нават цэлыя сюжэты. Пятро хоць заснуў толькі на світанні, прачнуўся рана, разбудзіў шум дзіцячых галасоў. На другім баку вуліцы была школа. Ён успомніў, што сёння 1 верасня, пачаліся заняткі, хоць у яго быў яшчэ цэлы месяц вольны. Ён адчуў: летні адпачынак скончыўся. І сорамна яму зараз блукаць без работы. Час пайсці дадому, памагчы бацькам у гаспадарцы, перапісаць справаздачу аб практыцы ці зрабіць яшчэ што-небудзь карыснае. Ён узрадаваўся такой думцы і прычыне, каб хутчэй пайсці адгэтуль. Але калі ён за снеданнем аб'явіў пра свой намер гасцінным гаспадыням, тыя страшэнна пакрыўдзіліся: «Як табе не сорамна, Пеця, пабыў адзін вечар і ўцякаць?» А яшчэ казаў: «Не, я просто не пушчу цябе, Пецечка, што хочаш». Люба глядзела на яго такім закаханым позіркам, што ён збянтэжыўся і не мог настойваць на сваім. «Ну ты ж сам казаў, часу у цябе много, і ты не ведаеш, што будзеш рабіць гэты месяц. Скажы, што табе не падабаецца у нас?» «Ўсё падабаецца», — адказаў ён, апусціўшы вочы ў талерку, дзе плавалі варэнікі ў масле. «Вы, Петя, не крыўдзіце Любу, — падхапіла Маруся. — Яна і так, гаротная, засумавала тут адна. На сёння всю ноч заснуць не могла ад радасці, што вы прыйшлі. Хіба можна ад такой дзяўчыны ўцякаць?» Люба чырванела ад задавальнення. Любяць дзяўчаты, каб іх хвалілі. Пятро ад прыкрасці за свае паводзіны і ад таго, што ён, раптам глянуўшы іншымі вачамі, убачыў, якая Люба непрыгожая. Жоўтыя вочы, шырокія ноздры, вяснушкі на носе і пухлых шчоках, простыя нейкія бясколерныя валасы. «А сумаваць ты у нас не будзеш? Хочаш, давай по грыбы сходим? У нас тут вельмі много баравікоў. Ты любишь збіраць грыбы? Я дык страх як люблю. Пойдем? А табе ж на работу». «А, кажуць, работа не воўк, у ляс не ўцячэ. Напрацуюся яшчэ, а грыбоў не стане. Чорт не схопіць гэтых хворых». Яна не разумела, што такімі разважаннямі аб рабоце ставіць сябе ў вельмі невыгоднае становішча перад гэтым рамантычна настроеным і сумленным хлопцам. Ён слухаў яе і думаў пра Сашу, пра яе працу і тое, што Саша цэлымі днямі не бывала дома, пра што ён раўнаваў, пакутаваў, зрабіў глупства. Уяўлялася цяпер як высакароднае служэнне справе. Аднак Любе ўсё-таки ўдалося ўгаварыць яго пайсці па грыбы, і яны прахадзілі па лесе, ну, гадзін да 3 дня. Грыбоў сапраўды было шмат, але больш часу яны патрацілі на дзіўную гульню. Пятро стараўся як-небудзь адысці ад Любы, якая ўсё больш і больш рабілася яму абрыдлай, і паблукаць аднаму, памарыць, падумаць. А яна ні на крок не адставала, быццам баялася, што ён уцячэ. І, напэўна, уцёк, каб зноў не партфель, які яму не ўдалося ўзяць з сабой. Па дарозе дадому Люба забегла на медпункт, вярнулася крыху схваляваная і паведаміла: «Перадавалі па радыё, што Гітлер напаў на Польшчу, там ваююць. Дзядзькі баяцца, каб на нас не пайшоў. Кажуць, што ён хоча забраць Польшчу, каб да нашай граніцы дайсці». «Что ты? Мы только договор заключили, такі договор аб ненападзе і дружбе». Паведамленне пра вайну Польшчы ўсхвалявала Пятра, але зусім па-іншаму. Ён, як і шмат хто з яго равеснікаў, прагнуў гераічнага подзвігу і лічыў, што героем можна стаць толькі на вайне. Гаспадыня спалохалася больш за ўсіх за мужа салдата. Ёй хацелася хутчэй даведацца, што гавораць людзі старэйшыя, паважаныя, і яна пабегла ў сельсавет. Выкарыстаўшы, што яны засталіся адзін на адзін, Люба без дзявочай сарамлівасці абняла Петра. «Ведаеш, Петя, я баюся, каб мяне не ўзялі ў армію». Петра перасмыкнула ад гэтых слоў. Ён, як і ўсе яго сябры, лічыў службу в арміі за гонар і з нецярплівасцю чакаў, калі яго прызавуць. Як жа ён мог паважаць чалавека, які баіцца арміі? Люба стала яму з гэтага моманту проста ненавіснай. І Петро сур'ёзна задумаўся, як хутчэй пайсці адгэтуль. Дзіўная рэч, тады, калі ён адчуў сябе пакутнікам, абражаным і прыніжаным, у яго хапіла рашучасці пайсці ад любага чалавека. А цяпер гэтай рашучасці не было. Не мог ён на ласкавасць і цеплыню адказваць няўдзячнасцю і грубасцю нават чалавеку абрыдламу. Але і заставацца больш ён не мог тут. А таму вырашыў уцячы тайком, без тлумачэнняў. Гаспадыня вярнулася заспакоеная і зноў прыветлівая, гаманкая, завіхалася па хаце, гатавала, мяркуючы па пахах, даволі смачны абед. Любу паклікалі да нейкай хворай дзяўчынкі, і Петро выкарыстаў гэты момант. Выйсці з партфелем з хаты, не сказаўшы слова гаспадыні, было немагчыма. Тады ён зрабіў інакш: непрыкметна усунуў у партфель кепку, гэтак жа непрыкметна адчыніў акно на вуліцу, паклаў на падаконнік партфель, з хаты выйшаў, як быццам прагуляцца, пастаяў перад акном, пакуль не адвярнулася гаспадыня і не апусцела паблізу вуліца, ціха ўзяў з падаконніка партфель і, азіраючыся, як злодзей, шмыгнуў у першы завулак. Вельмі баяўся сустрэцца з Любай, бо не ведаў, у які бок яна пайшла. Але яму пашанцавала. Без прыгод ён дабраўся да лесу, абышоў па лесе вёску, выйшаў да Сожа і на рыбацкай лодцы пераправіўся на другі бок. Там, на лузе, ён адчуў сябе ў бяспецы і з прыемнасцю пераначаваў у стозе сена. Мінулі восень і зіма. Для Петра час гэты праляцеў хутчэй і весялей, чым для Сашы. Ён зноў ездзіў на практыку, самую адказную пераддыпломную, і ездзіў у цікавае месца, у толькі што вызваленую Заходнюю Беларусь, амаль на самую мяжу, дзе будаваўся ладны участак важнай дарогі. Паездка была ганаровая, не ўсіх туды пасылалі. Толькі траіх самых надзейных і актыўных камсамольцаў. Там усё было незвычайнае. Людзі, якія 20 год пражылі ў няволі, іх расказы аб барацьбе, звычаі, вечарынкі моладзі, якія сябры наведвалі ў вёсках, сама практыка амаль на ваенным аб'екце, блізкасць мяжы, за якой стаялі немцы. Усё гэта хвалявала маладую цікаўную натуру Пятра, рабіла жыццё разнастайным, багатым на ўражанні. Многа было нечаканых сустрэч, новых захапленняў. У гэтым вадавароце ён часам забываўся на Сашу і пісаў ёй рэдка, разы два ў месяц, па сутнасці толькі адказваў на яе пісьмы, хоць раней пісаў амаль штодзень. Увогуле ён стаў больш стрыманы ў сваім каханні і, апраўдваючы сябе, лічыў гэта за адзнаку сталасці. Але хутчэй за ўсё гэта была юнацкая самаўпэўненасць. Саша напісала першая пасля таго, як ён так нечакана і з крыўдай пайшоў ад яе. Ён прыйшоў у Гомель і атрымаў пісьмо, стрыманае, але ласкавае, добрае, у якім яна па-сяброўску шчыра і па-даросламу мудра раіла не звяртаць увагі на дробязі, калі толькі ў сэрцы ёсць сапраўднае каханне. Ён узрадаваўся і адразу забыўся на ўсе свае крыўды, але разам з гэтай радасцю прыйшоў той самаўпэўнены спакой, які часта губіць нават гарачае пачуццё. Раней ён ніколі не расказваў сябрам пра Сашу. 2 гады тыя ведалі, што ён амаль кожны вечар бегае на спатканне да нейкай Сашы ажно некуды ў залінейны раён, але ніхто з іх ні разу не бачыў яе. Цяпер ён расказваў пра яе ахвотна і многа, паказваў маленькую фотакартачку, якую яму ўдалося атрымаць ад яе, і называў «моя Саша». Ён у размовах быццам бы выхваляўся, што і ў яго ёсць дзяўчына, як і ў кожнага з яго сяброў. Аднак, кажучы «моя Саша», ён цяпер значна менш, чым раней, думаў пра тое, што калі-небудзь яна будзе яго жонкай. Ва всякім разе, у яго не было жадання ехаць у вёску другі раз, тым больш што Саша жыла у той самай гаспадыні. Зноў у пісьмах хваліла яе. Это яго крыўдзіла, бо гаспадыню ён ненавідзеў. Настаўніка, да якога прыраўнаваў, Пятроў успамінаў рэдка і нават забыўся імя яго. Але каб ён ведаў, што гэта сапраўды такі сур'ёзны сапернік, бо безумоўна адчуваў бы і думаў інакш і не быў бы такі заспакоены. Мы заўсёды кахаем мацней, калі адчуваем, што каханню нашаму нешта пагражае. У Сашы гэтыя месяцы жыццё было больш аднастайнае, але яна таксама не сумавала. Смутак — занятак гультаёў, а дзяўчына працавала ў дзень, вучылася ўвечары, марачы аб інстытуце. Яна паступіла ў 10 клас вячэрняй школы і хадзіла штодзень за 6 кіламетраў у суседняе мястэчка. Акрамя таго, у яе таксама былі сябры, і лепшы сярод іх — Владимир Иванович. Ён запрашаў яе на школьныя вечары, на танцы ў клубе, на лыжныя кросы. У доўгія зімовыя вечары, калі не было занятка ў школе, прыходзіў да яе на кватэру, але заўсёды з сябрам настаўнікам. Саша ні аб чым не здагадвалася, а ён не гаварыў пра свае пачуцці, толькі аднойчы спытаў: «Александра Федоровна, праўда, што юнак, які прыязджаў да вас, ніякі не брат ваш?» Саша падчырванела, ёй цяжка было хлусіць. «Не, няпраўда. Пятро мой брат». Владимир Иванович, відаць, поверыў, бо ніколі больш не вяртаўся да гэтай тэмы. Першая раскрыла яго пачуцці і намеры гаспадыня. «А што, Шурачка, Лялькевич добры чалавек?» «Добры». «Кахае ён цябе моцна?» «Што вы, Аня, да хіба я не бачыў? Хлопец ажно сохне. А што? Чалавек ён сур'ёзны, лепшага мужа не знойдзеш, жыве з адной маці, дом свой, сад вялікі, лепшая вёсцы гаспадарка». Саша засмяялася. Ніколі ў жыцці яна не думала пра свой дом і сад, і размовы такія здаліся ёй недарэчнымі і сапраўды смешнымі. Яна пажартавала наконт усяго гэтага, але пасля пачала пазбягаць Владимира Ивановича. У школу не хадзіла, а калі ён прыходзіў, то выдумляла, што ёй трэба бегчы да хворага ці парадзіхі. Неяк у амбулаторыю да яе прыйшла яго маці, маленькая, гаманкая і простая да наіўнасці старая, паскардзілася, што баліць у грудях, баляць ногі. Саша паслухала яе, дала лекаў са сваёй амбулаторнай аптэкі. А старая ўсё скардзілася, што цяжка ёй адной, гаспадарка вялікая, карова, свіння, куры, качкі, а здароўя няма. І раптам не то параіла, не то папрасіла: «Выходзілі б вы, Шура, замуж за майго Володю, жылі б мы з вами душа ў душу». Саша разгубілася. Яе абразіла гэтае сватанне старой. «Зноў каровы, свінні, як гэта агідна!» — абурылася яна ў думках, не ведаючы, што адказаць. «Каб выйсці замуж, трэба кахаць чалавека», — нарэшце сказала яна простую ісціну. «Ах, божачка, — завохкала старая, — хіба ж Володя мой не кахае цябе? Да я табе, Шура, скажу, што ён і дня не можа пражыць, каб не пабачыць, у любы мароз бяжыць сюды. Галоўнае, што Володя кахае, да маіх пачуццяў што ёй? Ці кахаю я яе сына, пра гэта не пытае», — подумала Саша все з тым жа пачуццём абразы. Размова гэтая прымусіла яе сур'ёзна задумацца. Упершыню з'явілася трывога за свой лёс, страх перад будучыняй. Як павернецца жыццё? Раней яна не думала пра замужжа і нават лічыла, што это нешта непатрэбнае ці, ва всякім разе, не абавязковае. Цяпер яна пачынала разумець, што гэта неабходна і непазбежна. Так нечакана дзяўчына перайшла ў сваіх думках і поглядах у сталую жанчыну. Яна напісала пісьмо Пятру і папрасіла яго прыехаць. Ён сур'ёзна адказаў, што баіцца гаспадыні. Саша запэўніла, што гаспадыня будзе ласкавай, як добрая цешча, і жартаўліва пагразіла, што калі ён не прыедзе, яна выйдзе замуж, бо да яе сватаюцца. Гэта не на жарт спалохала Пятра. Ён у гэты час працаваў над дыпломным праектам, праектаваў дарогу з усімі неабходнымі пабудовамі, дамамі даглядчыкаў, гасцініцай, бензакалонкамі, рамонтнай майстэрні, адным словом, такую дарогу, якая і да нашых дзён ёсць толькі ў праектах і аб якой зараз мараць уласнікі машын і ўсе шафёры. Чарцілі і вылічалі выпускнікі з натхненнем, хоць ведалі, што па іх праектах нічога не будзе пабудавана. А праекты згрызуць мышы у тэхнікумаўскай бібліятэцы. Але ўсё адно дыпломны праект, дыпломная работа — больш разумны і дзейсны метад праверкі ведаў, чым экзамены, калі зноў пачынаецца тое ж зубрэнне, што і ў час навучання. І калі ўсё наспех вызубранае забываецца праз 2 гадзіны пасля экзамену. Пры дыпломным праекце студэнты ўпершыню самастойна, з усёй адказнасцю пачынаюць тварыць, а тварыць без натхнення нельга. Хлопцы праводзілі ў чарцёжнай па 12 гадзін. Пятро ж, калі вырашыў ехаць да Сашы, заставаўся там па 20 гадзін, каб падагнаць праект і выкраіць час на паездку. Ён шкадаваў патраціць лішнюю хвіліну на абед і не хадзіў у сталоўку, купляў булачку, кавалак каўбасы і абедаў чарцёжнай, адначасова робячы разлікі. Ён заставаўся там да глыбокай ночы і часам тут жа за сталом засынаў. Аб такой вар'яцкай рабоце яго сказалі дырэктару. І той загадаў вартаўніку выганяць усіх і зачыняць чарцёжную 9 гадзін вечара. Тады Пятро пачаў прыходзіць у 6 гадзін раніцы, калі чарцёжную адчынялі для ўборкі. Такім чынам ён за колькі дзён зрабіў тое, што планавалася зрабіць за месяц. Напярэдадні 1 мая ён паехаў да Сашы, ехаў спакойна, без хваляванняў і лішніх думак. Пехатою не пабег ад Рэчыцы, дарога гразкая, а цэлую ноч чакаў на прыстані ў халоднай бруднай зале парахода. Потым цярпліва плыў паўдня, любуючыся разлівам Дняпра, А Дняпро цудоўны ў гэты час. Ён разліваецца на многа кіламетраў шырыню, залівае лугі, лазнякі. Дубы на нізкім левым беразе стаяць па голле ў вадзе, а правы бераг ужо не выглядае такім абрывісцем і высокім. Параход ідзе бліжэй да абрыву, і з верхняй палубы відаць вуліцы вёсак, гразкія, але ажыўленыя, па-вясноваму прыгожыя. І ўсюды дзеці гуляюць у клёка і ў мяча. Саша шчыра ўзрадавалася яго прыезду, яна, безумоўна, не кінулася цалавацца, а стрымана падала руку, але радасць адбілася ў яе на твары і ў вялікіх блакітных вачах. Яна прыжмурыла іх у вясёлай усмешцы і сказала да гаспадыні: « Ну вось, Аня, зноў прыехаў брат. Яна так сказала слово «брат», што гаспадыня весела засмяялася. Ды брат жа, брат, не двоюродны, а самы родны. Праспявала яна, прыветліва паціскаючы хлопцу руку. Гэтыя яе весялосць і прыветлівасць адразу в адзін момант прымірылі з ёй Пятра. Ён зразумеў, што яна, як добры друг Сашы, усё ведае і цяпер, напэўна, будзе ставіцца да яго гэтак жа прыхільна і шчыра, як да сваёй кватаранткі. Надвячоркам пайшоў дождж, па-майску цёплы, дробны, але спорны. Той вясновы дождж, што змывае апошні снег у гушчарах і на схілах узгоркаў, бруд на дарогах, і пасля якога трава пачынае расці так, што відаць, як варушыцца на зямлі зляжалае мінулагодняе лісце. У такі дождж, ды яшчэ перад святам, все сядзяць дома: дзеці, дарослыя, моладзь займаюцца дробнымі і прыемнымі хатнімі справамі ці вядуць лагодныя гутаркі без плётак і непрыемнасцей, гэткія ж чыстыя і цёплыя, як дождж. Да гаспадыні прыйшлі суседкі, не выходзілі з хаты дзеці, таму Саша і Пятро, жадаючы, як усе закаханыя, быць далей ад людскога вока, схаваліся ў амбулаторыі, у той вялікай пустой хаце, дзе прыемна пахла вільгаццю і лекамі. Дождж шумеў за акном, ласкава і аднатонна барабаніў па шыбах, змрок, як заўсёды ў хмурны вясновы дзень, хутка запаўняў хату, шафа з белымі шклянкамі расплылася ў дзіўную здань. У хатах на другім баку вуліцу запальваліся лямпы, праз сетку дажджу вокны расплываліся ў жоўтыя шырокія кругі. Святла яны не запальвалі. Ім святла не патрэбна было, сядзелі на канапцы, абняўшыся, і расказвалі пра сваё жыццё за 8 месяцаў, што не бачыліся. Яны быццам баяліся, што нешта ці нехта можа перашкодзіць ім расказаць аб усім, што бачылі, што перадумалі, што адчувалі, і расказвалі таропка, перапыняючы адно аднаго, і зусім нечакана пераходзілі з тэму на тэму. «Аднойчы там, у заходняй, я стаяў на граніцы, — расказваў Пятро, — глядзеў на той бок, убачыў нямецкага вартавога, і, ведаеш, мне стало трохі страшна, што так блізка ад нас людзі, якія ваююць». «А, як яны там ваююць? — перапыніла Саша. — Якая там вайна? Это, праўда, не тое, што ў нас на фінскай. Сядзяць у гэтых лініях, дзе, кажуць, нават трамвай под зямлёй ходзіць, п'юць каву ды віно і для забаўкі страляюць. Увесь час паведамляюць: перастрэлка патрулёў, да і ўсё. А, ведаеш, я табе не пісала пра гэта, я таксама прасілася на фінскую. Подала заяву в военкомат, мяне выклікалі. Военком паглядзел на мяне, паківаў галавой і кажа: «Ідзі, дзіця, працуй, дзе працуеш». Так і сказаў: «Дзіця, Правільна ён зрабіў, ваенкам твой. Ты ведаеш, як там цяжка было. З нашага тэхнікума ездзілі трое, снайперы. Цяпер вярнуліся, яны расказвалі, якая там зіма была. У нас таксама сады павымярзалі, калгасны малады сад напалавіну загінуў. Там людзі у снезе ляжалі. Ды не адзін дзень і не два. Пятро быццам баяўся, што яна можа паехаць туды, і адгаворваў. Потым схамянуўся. У самога было гэткае жаданне. Помаўчаў, тулячы яе да сябе, аднак шчыра прызнаўся: «А я рад, што цябе не ўзялі. Ты могла б згубіцца у гэтым чалавечым моры. Забыла б мяне, я не знайшоў бы цябе. Дурненькі, я ніколі не забуду цябе. Калі ты пайшоў мінулым годзе, я плакала». Яна засаромілася свайго прызнання, змоўкла, а ў яго гэтыя словы выклікалі такое замілаванне, такі прыліў пяшчоты, што ён да болю сціснуў яе худзенькія плечы. «Ой, задушыш!» Са смехам вызвалілася яна з яго абдымкаў і адышла. «Чакай, нехта гаворыць там, можа, да мяне?» На вуліцы было ўжо зусім цёмна, дождж ішоў, як і раней, дробны, густы, ад хаты гаспадыні даносіліся галасы. Саша падышла да акна, прыслухалася, калі галасы сціхлі, вярнулася назад на канапку. «А я не жартавала ў пісьме. Да мяне сапраўды сваталіся. Да не сам жаніх, а яго маці». І яна расказала ўсё. Гісторыя гэта была смешная, але Петра яна ўстрывожыла. Ён раптам зразумеў, што маглі б скласціся так абставіны, што ён страціў бы сваю Сашу, асабліва пасля яго недарэчнага ўчынку. Ён моцна сціснуў Сашыны руки і зашаптаў: «Сашенька, я хачу, каб ты была моя, назаўсёды моя, каб ніхто, нішто, ні разлукі, ні войны, ніякія выпадковасці, нішто не магло разлучыць». Яна абняла яго, прыгарнула да сваіх грудзей, дзе моцна білася сэрца. «Я буду твоя, Петя, твоя назаўсёды. І ты мой». Блізкасць прынесла Пятру тое асаблівае адчуванне шчасця, якое, відаць, чалавек перажывае толькі аднойчы. Ён адчуваў сябе самым шчаслівым з усіх людзей, якіх ведаў і бачыў, і яму было шкада тых, хто не спазнаў яшчэ такога шчасця. Гэта быў час самага высокага ўзлёту ўсяго найлепшага, што было ў яго душы, і разам з тым час, калі знікалі яго наіўныя юнацкія мары і ўяўленні. Упершыню па-сапраўднаму адчуў ён прыгажосць жыцця, жаночага цела, чалавечых адносін. Ён хадзіў у стане нейкага незвычайна ап'янення. Увесь свет здаваўся яму ў гэтыя майскія дні, дарэчы, халодныя і непрыветлівыя, казачна чароўным, а ў цэнтры гэтага свету, яго сонцам, зоркай была Саша, асвятляла сваім ззяннем, грэла сваім цяплом. Ён ішоў за Сашай у амбулаторыю, праводзіў да хворых у самыя дальнія вёскі і доўга чакаў дзе-небудзь на ўскраі, калі яна вернецца, і чакаць яму. Таксама было радасна, бо больш ужо не з'яўлялася неразумная беспадстаўная рэўнасць, якая мучыла яго раней. Яна знікла разам з блізкасцю, разам з усведамленнем, што Саша яго жонка. Слова «муж» і «жонка», якія раней ён не любіў і лічыў грубымі, цяпер здаваліся самымі прыгожымі. Ён ганарыўся тым, што ён муж. І калі пачуў, як гаспадыня гаварыла адной жанчыне: «А гэта муж доктаркі», яму было надзвычай прыемна. Аднойчы ён сядзеў каля хаты гаспадыні, радаваўся першаму цёпламу дню і пераконваў сябе, што бачыць, як расце лісце на ліпах і трава под нагамі. Пры незвычайнай узнёсласці адчуванняў хацелася, каб і навокал усё было незвычайным. Да яго падышоў малады чалавек, прывітаўся і нясмела сеў на гэтую ж лавачку з другога краю. Пятро не адразу пазнаў у ім Владимира Ивановича. Калі ж пазнаў, пачаў разглядаць з бесцырымоннай цікаўнасцю. Так што настаўнік, старэйшы за яго не меншых гадоў на 5, настаўнік збянтэжыўся. Убачыўшы гэтую яго збянтэжанасць, Пятроў успомніў, як самаўпэўнены, спрытны і вясёлы быў настаўнік у мінулым годзе на валейбольнай пляцоўцы, і адчуў сябе пераможцам, шчаслівейшым, а значыцца, больш дасціпным і спрытным. «Это табе не ў валейбол гуляць, я покажу, які я табе бука». І ён пачаў размову з настаўнікам такім тонам, якім дарослыя размаўляюць з дзецьмі: «Як справы, товарищ педагог?» «Нічого, дзякую», — адказаў Владимир Иванович. «Вы что выкладаеце?» «Матэматыку». «О, это вельмі сур'ёзны прадмет, тут трэба уметь варушыць мозгами». «Вядома», — згадзіўся настаўнік. «Ну, як адчувае сябе ваша матэматыка?» Пытанне было неразумнае, здзек і насмешка яўныя, але ўсё адно Владимир Иванович не знайшоў, што адказаць так, каб Пятру стала няёмка. «Як адчувае? Ну, як ведаюць яе вучні, напрыклад». «Добра ведаюць». «Горш ці лепш за настаўніка?» Пятро ва ўпор глядзеў на свайго былога саперніка, і ў вачах яго скакалі чорцікі. Настаўнік зразумеў, што весці далей размову з гэтым звар'яцелым ад шчасця юнаком немагчыма. Ён не адказаў, опусціў галавой, хвіліну задумліва стукаў тонкім пруцікам па наску свайго чаравіка, счышчаючы вясновую гразь, потым узняў галаву і сказаў: «А цяпер вы адкажыце на одно маё пытанне, але шчыра, калі ласка. Кім вы даводзіцеся Александры Фёдоровне?» «Я? Мужам. А кім жа яшчэ?» — сказаў Пятро. «Дзякую вам». Настаўнік падняўся. «Бывайце здаровы. Жадаю вам шчасця». І, рассякаючы пруцікам паветра, ён пайшоў уздоўж па вуліцы. Петру хацелася засмяяцца наўздагон. Але ён стрымаўся, крануты зусім шчырым пажаданнем настаўніка. Пасля праз якую гадзіну Пятро зноў убачыў з саду, што Владимир Иванович выйшаў з двара амбулаторыі. «Вось жа блукае чалавек, як здань. Што яму трэба тут?» — падумаў ён. Сашы в амбулаторыі не было, яна паехала ў мястэчка на нейкую куставую нараду. Пятру захацелася зайсці в амбулаторыю аднаму. Ён знайшоў ключ, адчыніў дзверы і убачыў на падлозе паперку. Не ўтрымаўся, разгарнуў. «Александра Федоровна, вы казалі мне, што нікому ніколі не хлусілі, а мне вы схлусілі. Навошта? Вы запэўнівалі, што той юнак ваш брат, а цяпер я ведаю, што ён ваш муж. Мне крыўдна, што вы казалі няпраўду. Аднак жадаю вам шчасця. Ул». Пятро прачытаў пісьмо, паціснуў плячамі, яму здалося дзіўным і смешным, што сталы сур'ёзны чалавек, настаўнік матэматыкі, 2 гадзіны хадзіў навокал амбулаторыі, каб падсунуць пад дзверы этую недарэчную запісачку. Ён раптам забыўся, што зусім нядаўна сам рабіў яшчэ большыя глупствы. Ён не задумваўся цяпер, чаму Саша сапраўды так доўга ўсім выдавала яго за свайго брата. Цяпер жа гэта не магло хваляваць яго. Саша яго жонка, і таму ён найшчаслівейшы чалавек у свеце. Пятро аддаў Сашы пісьмо, калі яна вярнулася, тая прачытала, пачырванела. Дзівак. А што я могла яму сказаць? Ён так настойліва дапытваўся, хто ты. Яны пагутарылі пра гэтага дзівака, пажартавалі, і ніводная раўнівая струнка не адгукнулася ў душы хлопца. Але калі ў той жа вечар Саша сказала яму, што яго чакае дыпломная работа і таму трэба ехаць, струны гэтыя загудзелі ўсе адразу, гучна і балюча. Все гэтыя дні Пятро не думаў пра дыпломную работу. Яшчэ перад ад'ездам ён пераканаў сябе, што зрабіў больш, чым сябры, а таму мае права на перадышку, а цяпер наогул всё это здавалася малапатрэбным і сумным у параўнанні з тым, што ён перажываў. Что такое гэты дыпломны праект, это тлумачальная запіска, кому яны патрэбны? Все равно будуць валяцца в тэхнікумаўскай бібліятэцы ў самых далёкіх кутках за паліцамі. Нарэшце, якая розніца? Атрымае ён пры абароне выдатна ці пасрэдна. Все адно выпусцяць тэхнікам-дарожнікам, і ўсё адно ўвосень прыйдзецца ісці ў армію. Аб усім гэтым ён падумаў, калі Саша сказала, што час ехаць. Раней ён пра дыплом не думаў, просто забыў усё і жадаў толькі аднаго: як мага больш быць тут, у гэтай надзвычай утульнай хаце, побач з Сашай, сваёй жонкай. Яму здавалася, што толькі ён паедзе, і шчасце разбурыцца. А таму жахнуўся ад думкі, што трэба пакідаць яе. «Ты хочаш, каб я хутчэй паехаў, — сказаў ён. — Я хачу, каб ты заўсёды быў са мной, але нельга ж забываць пра справу. Я на паўмесяца абагнаў усіх. А нічога не скажуць, што цябе так доўга няма пасля свята? А хто можа сказаць? Ведаюць хоць, дзе ты? Ніхто не ведае. Трэба ехаць, Петя, так нельга. Я надакучыў табе? Божа мой, які ты дурны. Я хачу як лепш, каб не было непрыемнасці, ён глупства вярзе». Але на другі дзень прыйшла тэлеграма ад сябры: «Неадкладна вяртайся, дырэктар, камітэт пагражаюць табе страшнай карай». Сябра гэты здагадаўся, куды знік Пятро. У чамадане ягоным знайшоў пісьма і такім чынам даведаўся адрас Сашы. З болем у сэрцы пакінуў Пятро жонку і пайшоў толькі з умовай, што яна штодзень будзе пісаць яму. Бясконцай здалася яму ў той пераход знаёмая дарога па прыдняпроўскай раўніне. Ну, хоць ён і прымушаў сябе захапляцца хараством маладой зеляніны, няспынна думаў пра Сашу. Між іншым, марыў, што калі-небудзь ён збудуе тут у гонар Сашы дарогу па сваім праекце, дарогу цудоўную, па якой прыемна і радасна будзе хадзіць людзям, нават маладажонам, калі ім давядзецца пакідаць адно аднаго. Раней жартаўлівы і шумны сярод блізкіх сяброў, Пятро зрабіўся сцішаны і замкнёны. Замыкаюцца і адасабляюцца людзі звычайна ад гора. Але бывае, што замыкаюцца часам і ад шчасця. Пятро як бы баяўся, каб хто не абразіў, не запляміў яго светлых і чыстых пачуццяў. За прагул яго лаяў дырэктар, выклікалі ў камсамольскі камітэт, дапытваўся, дзе ён быў 10 дзён. Ён адказваў: «Так, ездзіў», і усміхаўся, як, напэўна, усміхаўся б чалавек, якому раптам адкрыліся все таямніцы свету. Сапраўды, ён адчуваў, нібы зрабіўся сталейшы за ўсіх сваіх сяброў, нават за тых, што старэйшыя за яго па гадах, сталейшы, бо жанаты і шчаслівы, бо перажыў тое, чаго яны, відаць, яшчэ не перажылі. Сябры дзівіліся, гледзячы на яго. Потым заўсёды праніклівыя, здагадлівыя дзяўчаты нечакана абвясцілі, што Шапятовіч ажаніўся. Гэтая чутка в адзін міг разнеслася па тэхнікуме. Дзяўчаты з малодшых курсах прыходзілі ў чарцёжную і глядзелі на яго, як на нейкае дзіва. Хлопцы сябры дапытваліся, ці праўда гэта, жартаўліва віншавалі, а ён у адказ толькі усміхаўся все той жа таямнічай і радаснай усмешкай. Зноў працаваў Пятро над праектам дзень і ноч, каб дагнаць і апярэдзіць сяброў і такім чынам выкраіць час яшчэ на раз з'ездзіць да жонкі. Адрываўся ад працы толькі для таго, каб збегаць на пошту, спытаць, ці няма пісьма. Дзён колькі пісьмо не прыходзіла, ён зноў пакутаваў, яму зноў успомніўся Владимир Иванович, яго словы, запіска і іншыя недарэчнасці. Нарэшце пісьмо прыйшло. Як выявілася, нейкія 100 кіламетраў яно ішло 5 дзён. Праз тыдзень, забыўшыся на дырэктара і на камітэт, на ўсе іх папярэджанні, Пятро зноў ляцеў да Сашы. Больш ён не чакаў ні машыны, ні парахода, а з цягніка пабег па знаёмай дарозе, і здалася яна цяпер вельмі прыгожай. У маладосці рэдка здараецца, каб не спалася, хіба толькі ў часы цяжкіх перажыванняў, гора. Пятру не спалася ад адчування шчасця, ад той душэўнай узнёсласці, якая ўсё яшчэ не пакідала яго, хоць ішоў другі месяц, як яны пажаніліся. Ён ляжаў на краі ложка і баяўся паварушыцца, адчуваючы на руцэ мяккія валасы Сашы. Яна спала спакойна, роўна дыхаючы. Ён асцярожна павярнуў галаву ў бок Сашы і любаваўся ёю. І ў сне на яе твары адбіваліся нейкія пачуцці. Вусны то складваліся ва ўсмешку, то застывалі ад сур'ёзнай увагі, то іранічна крывіліся, зрэдку ўздрыгвала брыво. Гэта ігра рыс на любым твары здавалася Пятру такой прывабнай, пацешнай, што яму Вельмі хацелася цалаваць і вусны, і вочы яе. Але ён баяўся разбудзіць жонку. Няхай спіць. Яна змарылася за дзень, набегалася, з пяшчотай думаў ён. Трэба і мне спаць, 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 спаць. Але заснуць не ўдавалася. Ноч лезла ў пакой далёкім смехам дзяўчат, прыглушанымі пералівамі гармоніка недзе ў суседняй вёсцы, пахам кветак, і яшчэ адно дзіўнае адчуванне не давала заснуць, нейкая неасэнсаваная трывога, нібы перад навальніцай ці перад невядомай далёкай дарогай. Яна, гэтая трывога, была недзе ў самай глыбіні душы, пад шчасцем і захапленнем, але чым настойлівей ён змагаўся з бяссонніцай, тым часцей яна адгукалася ў сэрцы, нібы прабіваючыся на паверхню. Что это? Чаму гэта? Можа, зноў недарэчная рэўнасць, пра якую яму зараз сорамна ўспамінаць? Не, это нешта зусім іншае. Ён успамінаў падзеі дня, што бачыў, з кім сустракаўся, пра што гаварыў, і раптам успомніў: нямецкая армія ўступіла ў Парыж. Пятро пачуў гэтую навіну па радыё ў сельсавеце. Прысутныя там старшыня, упаўнаважаны, настаўнікі выказвалі свае думкі наконт гэтай падзеі. Трывогі ніхто не выказваў, трывога, відаць, ва ўсіх заставалася ў сэрцы і выявілася, як і ў яго, не адразу, а пазней уначы, калі кожны заставаўся сам з сабой. Там жа все больш гаварылі пра немцаў, пра іх сілу, тэхніку. Вось пруць гады. Сілішча, что ты хочаш? За дзень Галандыю, за другі Бельгію, ангельцаў у мора кульнулі. Храновыя ваякі супраць іх. Каб стаялі на смерць, не ішоў бы так. Супраць нас не пайшоў бы так, назад пакаціўся б. Тэхнікі, відаць, малавата ў французаў. Ну, немцаў танкі вунь усюды. Не в адной тэхніцы сіла. Камандзіры ні к чорту, а калі генералы ў кусты, дык што рабіць салдату? Салдату трэба каманда. Пятро таксама выказваў нейкія меркаванні, нават вызначыўся сваімі ведамі аб нямецкай ваеннай тэхніцы, пра якую вычытаў у часопісах. Так яны пагутарылі і разышліся. А цяпер вось гэтая трывога, это неспакой у душы. Чаму? Францыя, Парыж. Як гэта далёка для хлопца, які нават у Маскве быў толькі праездам, нікуды асабліва не ездзіў і не надта глыбока разбіраўся ў міжнародных справах, але разам з тым, як гэта і блізка, блізка сэрцу юнака, які толькі са школьнай парты. Ніводную краіну мы не ведаем са школьных год так, як Францыю. Ужо з першых класаў, з першых чытанак мы дазнаваліся пра Парыжскую камуну, з кніг глядзелі на нас партрэты герояў камунараў, на ўсё жыццё ну, запаміналіся прозвішчы: Варлен, Далеклюз, Дамброўскі. Потым гісторыя. Тая школьная гісторыя сярэдніх вякоў і новая, у якой Францыі адводзілася добрая палавіна, бо Францыя дала Робесп'ера і Марата, дала рэвалюцыю 1848 года і нарэшце Парыжскую камуну. Нават у самага кепскага вучня, які кідаў школу пасля 7-8 класаў, на ўсё жыццё захоўваліся ў памяці ўсе гэтыя гістарычныя падзеі, а ў тых, хто вучыўся далей, веды аб Францыі бясконца пашыраліся. За гісторыяй літаратура: спачатку ж Жюль Верн і Гюго, потым Бальзак, Ралан і Анры Барбюс. Мы любілі герояў іх кніжак і праз іх полюбілі Францыю. Пятро уявіў Парыж так, як можна уявіць гэты горад по прачытаных кнігах і фільмах, уявіў, як ідуць па ім чужыя салдаты, грубыя і нахабныя, як усе заваёўнікі, і сэрцу стала балюча, балюча за далёкіх незнаёмых французаў, мусіць, такіх жа хлопцаў, як ён сам, і такіх жа жанчын і дзяўчат, як яго Саша. Саша, милая, славная Саша. Ён пяшчотна паглядзеў на жонку, прыслухаўся да яе роўнага дыхання, і раптам з'явілася думка, ўпершыню такая недарэчная. А што, калі яны пачнуць вайну супраць нас? Прыйдуць сюды, на нашу зямлю, як прыйшлі ў Парыж? Што ж гэта будзе? Разбурыцца шчасце. Вось гэтае яго шчасце, якое ён толькі што спазнаў. Адарвуць яго ад Сашы, вось ад гэтых яе мяккіх валасоў, якія нават пахнуць шчасцем, ад яе рук, такіх пяшчотных. Яму зрабілася жудасна ад гэтай думкі. Вайна, яе ўяўная рамантыка, можа вабіць толькі дзяцей і юнакоў. Для чалавека, які зразумеў сэнс жыцця і уведаў шчасце, вайна не можа не быць страшнай і агіднай. Пятро стараўся адагнаць гэтую жудасную думку: ніколі яны сюды не прыйдуць. Мы будзем біць іх на іх зямлі, калі яны адважацца напасці, на сваю не пусцім. Ён быў перакананы ў гэтым непахісна. Мы ўсе верылі, што будзем біць ворага на яго зямлі. Каля хаты спынілася фурманка, конь, якога, відаць, вельмі гналі, з палёгкай фыркнуў. «Зноў па Сашу», — падумаў Пятро. Рэдка выпадала ноч, каб яе не выклікалі да парадзіхі. Ціхі, але настойлівы стук у шыбу і нясмелы голас: «Доктарка!» Саша адразу прачнулася, асцярожна ўзнялася, адчыніўшы фортку, прашаптала невядомаму чалавеку за акном: «Іду, не стукайце». Яна збіралася паціху, каб не разбудзіць Пятра, мяркуючы, што ён, як звычайна, спіць, але Пятро паклікаў яе: «Ты не спіш? Спі, мяне зноў клічуць». Яна пацалавала яго і, узяўшы ў руки чаравікі, каб не стукаць абцасамі по падлозе, выйшла. Пятро з нейкай дзіўнай радасцю падумаў, што недзе зноў народзіцца чалавек, зноў прыйдзе радасць у хату, і ад думкі гэтай адразу зніклі яго трывога, неспакой, быццам ён раптам упэўніўся ў непераможнасці жыцця. Ён хутка заснуў. Прачнуўся на світанне ад дотыку Сашыных рук. Яна лажылася побач, цела яе было холоднае, і вся яна пахла свежым сенам, дарожным пылам і ёдам. А праз гадзіну яе выклікалі зноў. За снеданнем Саша сказала: «Сёння прыняла двух цудоўных хлопчыкаў». «Зноў хлопчыкі», — сказала Аня. «На вайну это, кажуць, калі родзяцца адны хлопчыкі. Няхай вайны не будзе. Все это бабскія выдумкі», — сказаў Пятро аўтарытэтна, як належыць сталаму мужчыну сярод жанчын. Калі не лічыць начных думак і трывог, ён сапраўды быў перакананы, што вайны не будзе. А калі вораг нападзе, то будзе разбіты адразу за які тыдзень-два. Як і большасць яго равеснікаў, ён безмежна верыў у магутнасць арміі, у якой будзе служыць. Саша цяжка вздыхнула. Пасля прызналася Пятру: «Я ніколі нічога не баялася і ніколі не думала пра гэта, а цяпер баюся». «Чаго?» «Вайны. Ведаеш, калі маеш шчасце, дык, мабыць, заўсёды баішся яго страціць, правда?» У хуткім часе ёй давялося перажыць за сваё шчасце сапраўдны страх, а не толькі ўяўны ад думак. Пасля выпускнога вечара будучыя тэхнікі, аўтамабілісты і дарожнікі паехалі за горад і там трапілі пад праліўны дождж. Пятро прастудзіўся і захварэў на двухбакавое захапленне лёгкіх. Па тым, якое кароткае было яго пісьмо, два нейкія сказы без знакаў прыпынку: «Сашок, я захварэў запаленнем, ляжу ў Першасавецкай, цалую цябе». І па тым, якой слабой рукой гэта было напісана, крывыя разрозненыя літары, Саша зразумела, што муж вельмі цяжка хворы. Разгубленая, спалоханая, она прыбегла з амбулаторыі да гаспадыні і ўпершыню заплакала пры ёй. Дагэтуль, калі часамі і плакала, дык употай, каб ніхто не ўбачыў. «Чаго ты?» — здзівілася гаспадыня. «Я вельмі баюся, што ён памрэ», — як дзіця ўсхліпнула Саша. «Другога знойдзеш», — магчыма, хацела пажартаваць гаспадыня, але сама пасля была не рада. Саша адхіснулася, і вочы яе бліснулі іскрамі гневу і варожасці. «Як вам не сорамна, Аня? Вы самі пахавалі мужа. Я кахаю его. Ён мне даражэй за ўсё на свеце. Даражэй жыцця». Ане да болю стала сорамна, яна таксама заплакала. «Даруй, Шурачка. Ну хіба я хацела паганае сказаць? Ну так вот не ўтрымала языка. Ай, божа мой, такі наш лёс жаночы. Я зараз жа паеду да яго. Яму будзе лягчэй, калі я буду пры ім». «Як ты поедешь? А работа? А что работа? Хіба што здарыцца за дзень-два. Я ж хутка вярнуся, я толькі побачу яго, суцешу». «Але ж закон гэты». Сапраўды, незадоўга перад гэтым выйшаў закон, згодна з якім за прагул, за спазненне на работу аддавалі пад суд. Сашу, добрасумленную ва ўсім, крыштальна чыстую, заўсёды страшыла думка, што і яна можа неўзнарок трапіць на лаву падсудных. А як яна дакажа, што ёй трэба было абавязкова ехаць? Яны ж нават не запісаны ў ЗАГСе. «Не, я поеду. Что будзе, то і будзе, а я не магу не паехаць». «То попроси ў старшыні коня, я подвязу хоть цябе». «Дзе яго знойдзеш, старшыню, ды і лепш, каб ніхто не ведаў. Я пайду да Рэчыцы, паспею на рабочы поезд». «Проці ночы ў такую дарогу, божачка мой», — спалохалася гаспадыня. «Аня, не адгаворвайце мяне, я не маленькая, што мне ноч». З сабой, акрамя грошай, завязаных у насавой хустачцы, яна ўзяла белы халат, бо ведала, што без яго цяжка будзе прайсці ў бальніцу. Яна не ішла, яна бегла. Адна сярод ночы і сярод поля. Над ёй было зорнае неба, бязмоўнае, бясконца далёкае, а да самай дарогі падступілі пасевы высокага спелага жыта, пшаніцы, ячменю. Збажына жыла. У ёй нешта шапталася, звенела, уздыхала. Гэтая блізкасць нечага жывога. Бадзёрыла і адначасова страшыла. З-пад ног час ад часу ўзляталі начныя птушкі, ледзь не б'ючы крыламі па твары. Спачатку ж Саша спалохалася, нават ускрыквала ад страху. Потым прывыкла і не звяртала увагі. Чаго мне баяцца, калі хворы Пеця? Слаўны мой, любы, каб я была гэтай птушкай, я давно прыляцела б да цябе. Я не магу ляцець, буду бегчы, бегчы. А чаго бегчы? Все адно прыйдзецца чакаць поезда, а калі спазнюся, лепш раней прыйсці. Дзе-нідзе пачалі жаць, і на полі стаялі бабкі, здалёк падобныя ў цемры на постаці людзей. Адна з такіх постацей раптам прыўзнялася і кінулася ўцякаць. Саша спалохалася і таксама пабегла, бегла так, што здавалася, сэрца вось-вось выскачыць з грудзей. Але яна падумала пра Пятра, і страх знік. Праходзячы паўз вёску, яна зноў убачыла, як з прыдарожнай лаўкі ўсхапіліся і пабеглі дзве постаці. Яна падышла так блізка, што добра разгледзела дзяўчыну і хлопца, закаханых, і раптам здагадалася, чаму яны ўцякаюць. Каб не несці халат у руцэ, яна надзела яго і выглядала белай зданню. Яна скінула халат, пайшла павольней. На ўсходзе заружавела неба, канчалася кароткая летняя ноч. Старому вартаўніку пры бальніцы Саша сказала, што яна практыкантка, і як пропуск показала халат. Яна баялася спытацца ў каго-небудзь з сясцёр, дзе ён ляжыць. Раптам скажуць, што яго ўжо няма, і цішком абыходзіла ўсе палаты аддзялення па чарзе, адчыніла дзверы адной палаты і ўбачыла ў куце схіленую перад ложкам постаць сястры і адразу кальнула ў сэрцы: ён там. Яна хутка пайшла да ложка, хворыя ўзнімалі галовы, са здзіўленнем глядзелі на яе, на гук крокаў павярнулася сястра. Саша пазнала Любу і спынілася. Варожае пачуццё варухнулася ў яе грудях. Пятро расказваў, як Люба хацела прывабіць яго. «Ты?» — крыху здзіўлена спытала Люба. «Это ён цябе клікаў увесь час: Саша, Саша? Цяпер я разумею». Яна крытычна агледзела Сашу, іранічна усміхнулася. Дзякуючы дапамозе бацькі, дырэктара саўгаса, Любе ўдалося пераехаць у горад, і цяпер яна працавала старшай сястрой аддзялення. Галоўнае, ў горадзе яна мела жаніхоў і была ўпэўнена, што хутка выйдзе замуж. Жыццё ў горадзе, жаніхі, пасада — все разам давала ёй падставы ганарыцца, весці сябе важна і глядзець на такіх, як Саша, вясковых, з вышыні свайго уяўнага становішча. Праўда, на Пятра яна хоць і была злосная, але да хворага ставілася уважліва і нават пахвалілася сёстрам, што хлопец гэты некалі ад кахання траціў розум і пехатой за паўсотні кіламетраў бегаў да яе ў вёску. З'яўленне Сашы крыху злавала яе. «Жонка», — зняважліва падумала она і спытала: «Дык ты сапраўды выйшла за яго?» Ён тут, калі яму рабілася лягчэй, расказваў, што жанаты. Дзяўчаты не верылі, дзіця яшчэ, я таксама не верыла. Але Саша не слухала яе. Яна стаяла за два крокі ад ложка і не зводзіла позірку з твару Пятра. Ён ляжаў нерухома, з заплюшчанымі вачамі, быццам спаў, але яго засмяглыя, патрэсканыя ад гарачкі губы раз-пораз крывіліся ад болю, зрэдку пакутліва перасмыкаўся ўвесь твар і ўздрыгвала цела, нават. Пунсовыя плямы на запалых шчоках у гэты міг знікалі, і шчокі ўраз рабіліся бяскроўна бледнымі. Саша прысела на ложак і, узяўшы яго руку, прыціснулася да яе шчакой. Нехта з хворых сказаў з захапленнем: «Ого!» Другі цяжка вздыхнуў, прагнучы гэткай жа простай і шчырай ласкі. Люба усміхнулася зноў-такі з іроніяй, паправіла пузыр з лёдам на галаве хворага. «У яго 41 тэмпература, увесь час лёд трымаем», — сказала яна сухо, мабыць, жадаючы падкрэсліць, што не пяшчот трэба хвораму, а клапатлівы догляд. Рэдкі па цяжкасці выпадак двухбаковай пнеўманіі, чакаем крызісу. Ты падзяжурыш каля яго, так? Я буду тут. Доўга быць тут Бася Ісакаўна не дазволіць, мне і так мала не будзе, што пусціла цябе. Але бяру на сябе. Саша вспомнила, што калі яны хадзілі сюды на практыку, то ўсе вельмі баяліся гэтай самай, этой суровай Басі Ісакаўны, галоўнага лекара. Але цяпер яна нікога не баялася, «Ніхто мяне адгэтуль не выганіць, не пайду», — вырашыла Саша з упартай рашучасцю, «я адна маю права быць пры ім». Яна ўпэўнена паправіла падушку, коўдру, глядзела, як пакутліва адбіваецца боль на яго твары, і сама адчувала гэты боль дзесьці глыбока ў грудях. Пятро стагнаў. Яна пяшчотна гладзіла яго руки, шчокі, быццам хацела гэтак суцішыць боль. Суседзі хворыя з павагай размаўлялі з ёй, распытвалі, адкуль яна, расказвалі, як прывезлі Пятра, як ён трызніў усе гэтыя дні, скардзіліся на свае хваробы. Яна ім сумленна адказвала, давала парады, нават некага выслухала, але пасля не магла ўспомніць, пра што яе пыталі, што яна адказвала, навошта кагосьці выслухвала. Это смешна ёй, фельчарыцы, выслухваць хворага пасля вопытных лекараў. Але тады Саша не думала пра гэта. Яна была ўдзячна гэтым людзям, што яны цёпла і клапатліва гавораць пра Пятра, і хацела зрабіць ім што-небудзь добрае, памагчы. Але што б яна не рабіла, з кім бы не размаўляла, яна ні на міг не адрывала вачэй ад мужа. Думка аб тым, што ён можа памерці, не вытрымаць таго, што называецца страшным словом крызіс, больш не прыходзіла. Такая думка не могла з'явіцца, пакуль яна бачыла, як ён дыхае, стогне, крывіцца ад болю. Яго жыццё — гэта яе жыццё, а нават безнадзейна хворы чалавек думае толькі пра жыццё, толькі пра жыццё. Саша думала, як Пятро зноў прыедзе да яе, і яна ўжо больш нікуды не адпусціць яго. Ён хацеў ехаць некуды, ажно ў Беласток, куды яго назначылі пасля тэхнікума. Не, не трэба яму ехаць. Яны будуць хадзіць разам па полі, сядзець у садзе. Цяпер паспелі яблыкі. Потым яна возьме адпачынак, і яны паедуць на параходзе. Саша вспомнила, як перад хваробай ён ад'язджаў ад яе. Ехалі разам да Рэчыцы. Сашу выклікалі ў райздраў. Доўга чакалі параходу, Пятро сказаў, што холодна. Яна накінула яму на плечы сваю шарсцяную хустку, ён, захутаны, заснуў, паклаўшы галаву ёй на калені. А потым прыйшлі нейкія дзяўчаты-сакатухі, засмяяліся і разбудзілі яго. Магчыма, ён і прастудзіўся тады, у тую ноч. Пятро раптам застагнаў, паклікаў: «Мама!» Потым сказаў нешта незразумелае. «На Ягадным не праедзем». Не пойдзем, мамо. У Сашы сціснула ў горле, і яна і ўзрадавалася яго голасу і раўніва жадала, каб ён паклікаў яе. Праз хвіліну ён расплюшчыў вочы, доўга глядзеў на яе, як бы пазнаючы. Потым квола усміхнуўся, прашаптаў: «Саша!» І тут жа паскардзіўся, як скардзіцца дзіця маці: «Мне вельмі балюча, Саша». «Балюча, Петя, балюча, я ведаю». Яна нахілілася і пацалавала яго у гарачыя засмяглыя губы. Люба заглянула ў палату і сказала: «Ты пакармі яго. Ён нічога не есть, можа, ад цябе возьме». Ён сапраўды не адмовіўся, хоць яму было цяжка глытаць. Калі яна карміла, хворыя раптам хуценька леглі ў ложкі, зашапталіся: «Ідзе, ідзе». Саша зразумела, хто ідзе, калі ўбачыла ў дзвярах Басю Ісакаўну. Галоўны лекар рабіла абход. Яна спынялася ля кожнага ложка, слухала тлумачэнні лекара-ардынатара, пытала ў хворага, як самаадчуванне, прыпісвала назначэнні. Дайшоўшы да ложка Петра, яна сурова спытала ў Сашы: «А вы хто?» Саша збянтэжылася. Стаяла, як вінаватая вучаніца: Я фельчар». «У маёй больніцы я не ведаю такога фельчара. Хто вы хвораму?» «Я сестра». Яна не разумела, чаму не прызналася, што жонка, напэўна, пабаялася, што не паверыць ці могуць сказаць что-нибудь крыўднае, абразлівае. «Хто пусціў?» — павярнулася галоўны лекар да дзяжурнага доктара. Той паціснуў плячамі: «Я пусціла. Мы разам вучыліся», — з дзіўнай усмешкай сказала Люба. «Дазвольце мне застацца», — попросила Саша. «Паўгадзіны», — дазволіла Бася Ісакаўна, звяртаючыся да Любы. Сашу напалохала, як яны аглядалі Пятра, як, адышоўшы, шапталіся, паўтараючы страшнае слово «крызіс». Яна вырашыла не пакідаць мужа, як бы не выганялі яе. Праз паўгадзіны Люба попросила, каб Саша пакінула палату, але хворыя напалі на Любу: «Не бачыце хіба, у якім цяжкім становішчы блізкі чалавек? Няхай сядзіць, нікому яна не замінае». Люба знікла і больш не з'яўлялася. Хворыя суцяшалі Сашу, падбадзёрвалі, называючы з ласкавай іроніяй сястрой. Яна не разумела, навошта яе суцяшаюць. Яна не плакала, не ламала руки ў роспачы, а просто сядзела і не зводзіла позірку з Пецевага твару. Жанчына не ведала, што яго боль, яго пакуты адбіваюцца і на яе твары. А збоку гэта было всім відаць. Пад вечар у палату зноў зазірнула Бася Ісакаўна: «Вы яшчэ тут?» Галоўны лекар амаль прастагнала: «Божа мой, што робіцца ў маёй больніцы!» І закрычала: «Любоў Андреевну і Зою Пятроўну да мяне, а вы, голубка, ідзіце за мной!» Саша паслухмяна пайшла, пакорлівая і маўклівая. У сваім кабінеце галоўны лекар загадала: «Скідайце халат». Саша скінула, Бася Ісакаўна замкнула халат у шафу. «Гэта мой халат», — паспрабавала запярэчыць Саша. «Ідзіце! І каб я больш не бачыла вас тут, я яшчэ ў райздраў напишу, голубка». Саша выйшла на двор, села на лаўку і горка заплакала ад крыўды. стомы і болю. Ноч доўгую, пакутлівую, бадай што без сну, засынала на колькі хвілін трывожным сном і зноў прачыналася, яна правяла ў сваёй былой гаспадыні. А раніцой зноў падышла да бальніцы, але, відаць, галоўны лекар моцна паганяла ўвесь персанал, бо Сашу цяпер не хацелі і слухаць. Сёстры, што ішлі на работу, адмаўляліся выканаць нават простую просьбу паведаміць, як здароўе Пятра. А Люба прашмыгнула міма і не прывіталася. Саша сумна сядзела на лаўцы каля бальнічных варот і бяздумна сачыла, як на даху дома, што насупраць, буркуюць галубы. Да варот пад'ехаў рамізнік. З брычкі асцярожна злезла маленькая старая жанчына ў простай шарсцяной кофце, суконнай спадніцы. Гэтая Бася Ісакаўна зусім не была падобна да той суровай, уладнай, што ў беласнежным халаце хадзіла па палатах. Саша глянула на яе з нянавісцю. Лекар таксама затрымала на ёй свой позірк і, мабыць, адразу не пазнала. Яна прайшла праз прахадную, нешта сказала вартаўнікам і раптам вярнулася назад, уважліва паглядзела на Сашу. «Вы яшчэ тут?» — спыталася яна ў Сашы так жа, як і ў палаце, але зусім іншым тонам. «А дзе мне быць?» — адказала Саша. «Ах, якая моладзь!» — уздыхнула Бася Ісакаўна. І нельга было зразумець, ці яна асуджае, ці адабрае гэтую моладзь. «Хадзем са мной». У двары яна сказала: «А гаварыць няпраўду старэйшым непрыгожа, дзіця маё. Мне ж сказалі, што гэта ваш муж, так?» Саша пачырванела, і сэрца яе ўраз напоўнілася пяшчотай да гэтай добрай жанчыны. Апрануўшы халат, які дала ёй галоўны лекар, Саша ўзбегла на другі паверх і толькі перад дзвярамі знаёмай палаты перавяла дыханне. Яна са страхам адчыніла дзверы і спынілася, і першае, што яна ўбачыла, яго вочы, жывыя, ясныя, яны глядзелі на яе. Ён устрапянуўся, намерыўся падняцца і амаль крыкнуў: «Саша!» Гэта быў слабы, але радасны крык чалавека, які пасля смяртэльнай небяспекі убачыў ратунак. Рэчаў было мала. Той жа студэнцкі партфель, напакаваны клапатлівымі рукамі Сашы самым неабходным, што можа спатрэбіцца ў далёкай дарозе і ў салдацкім жыцці. Гаспадыня сказала: «Давайте пасядзім перад дарогай». Яны селі побач на доўгім услоне, толькі малая Нінка на бярозавым чурбаку каля печы. І раптам гаспадыня заплакала, выціраючы слёзы рогам хусткі. «Што ж гэта вы, Аня? А то вы мяне разжалобіце, чаго добрага», — жартам сказала Саша. У самой дрыжалі губы, і голас ненатуральна звенеў. «Хадзем, Петя, а то мы всіх разжалобім, вон і Нінка ўжо хліпае». Пятро падняўся, працягнуў руку. «Бывайце, Аня». Яна абняла яго. «Даруй, Петя, калі што». «Нічого, всё добра, Аня. Дякую вам. За Сашу не хвалюйся. Служы шчасліва». Саша выйшла першая, як заўсёды імклівая, нецярплівая, ёй цяжка было глядзець на развітанне. Раніца была сонечная, ясная, але ўжо холодная. Пятро дагнаў Сашу на вуліцы і сказаў: « Добры чалавек, Аня. Ён зусім забыў, што год назад ненавідзеў яе. Яна мне што маці, прызналася Саша. Давай я панясу портфель. Не, я. Табе яшчэ хопіць несці, яшчэ руки забаляць. Трэба было ўсё ж попросіць коня. Дарэмна ты не захацеў. Я хочу прайсці по нашай дарозе. Ну, калі я буду тут зноў, а? А на шляху, можа, сяду на машину. У двары, паўз які яны праходзілі, пачуўся жаночы голас наўдагон ім: «Глядзі, як доктарка мужа праводзіць у армію. Бач, мяне асуджаюць. Глупства». Яны выйшлі ў поле. Бярозы на могілках стаялі ў жоўтым полымі, каляіны дарог былі засыпаны апалым лісцем, на агароджы, на бадай што голых ужо вішнях, на прыдарожным быльнягу вісела павуцінне бабінага лета. Пятро хацеў радавацца. Ён жа много чытаў у розных кнігах, часопісаў, бачыў у кіно, як радуецца моладзь, калі адыходзіць у армію. Чаму ж у яго няма гэтай радасці? Ён падумаў, што гэты смутак, які сціскаў яму сэрца, навеяны восенню. Навошта прызываюць у восень, калі нават прырода смуткуе, так пуста навокал, павуцінне? Няхай бы гэта было вясной, калі ўсё зацвітае, жывае, весело было б. Ён проста шукаў апраўдання свайму смутку, бо яму было сорамна. Хіба ён горшы за іншых? Хіба не імкнуўся ён яшчэ са школьных год у армію, не хацеў паступіць у ваенную школу? Не, ён таксама з гонарам, з радасцю ідзе выконваць свой пачэсны грамадзянскі абавязак. А настрой гэты ад таго, што цяжка пакідаць Сашу. Яна застанецца адна сярод чужых. Хутка гэтая бязлесная раўніна пакрыецца снегам, стане яшчэ больш сумна. Яна адна будзе сядзець доўгімі вечарамі, а ўдзень хадзіць да хворых. Ён убачыў, як Саша взяла портфель у другую руку. «Табе цяжка, давай я панесу». «Ні крышачкі не цяжка. Что ты выдумаў?» «Ведаеш, ты менш хадзі цяпер, няхай возяць, а то будзеш бегаць у дальнія вёскі, асабліва зімой». «Чаму менш?» «Чаму, чаму? Ты ведаеш чаму? Дурненькі ты нічога не разумееш. Хадзіць трэба больш, это карысна і мне, і яму, ёй». Саша засмяялась. «Які ты упарты, ну все адно». Поле перад імі ляжала роўнае, голае, толькі з аднаго боку позірк цешыла маладая рунь азіміны, а з другога, як ні кінь вокам, цягнуліся шэрая пожня, чорная ралля, ніводнай жывой істоты, ну, калі не лічыць адзінокага трактара, што поўз у далечыні на схіле ўзгорка чорным жуком. З-за таго ж узгорка выглядалі верхавіны таполяў у прыдняпроўскай вёсцы. «Колькі разоў я цябе сустракала тут і праводзіла. За аднаго паўгода адны сустрэчы і расставанні. Хаця б месяц пажылі разам». У голасе Сашы гучалі дакор і скарга. «Дурань я, што паехаў пасля хваробы на працу. Я ж мог быць дагэтуль з табою. На паўтара месяца паляцеў такую далеч. Я ж казала табе, а ты упарты. Дык хіба я не хацеў застацца, Сашок?» Ён узяў яе за локаць, сціснуў, прытуліўся шчакой да яе пляча. Але гэты закон, баяўся, што будуць непрыемнасці. Мы ўсяго баімся. І калі мы ўжо не будзем баяцца, Саша, милая? Дамаўляліся ж не гаварыць пра сумнае. Саша вздыхнула: я і дагэтуль не занесла ў сельсавет 3 рублі. Успамін пра тое, як яны колькі дзён назад пайшлі ў сельсавет запісацца і як у іх не аказалася 3 рублёў заплаціць пошліну, заўсёды смяшыў іх. Але цяпер і гэты ўспамін здаўся Пятру вельмі сумным. У яго наогул не было грошай. Ён і дагэтуль быў па-студэнцку бедны, і Саша дала яму на дарогу. Каб змяніць тэму размовы, ён успомніў пра іншае. Смешна, як мой бацька крычаў, што толькі дурні жэняцца перад арміяй, калі я сказаў дома, што ажаніўся. Ім цяжка зразумець, яны ніколі не зразумеюць, што інакш і быць не магло у нас. Праўда, Сашок? А я сваім і дагэтуль не прызналася. Ты напішы ім. Каму? Бацьку і мачысе? Сястры. І маім напішы. А што напісаць? Маці толькі прасіла, ты зразумей. Яму здалося, што яна не хоча пісаць. Я разумею, я напішу, сёння ж напішу, заспакоіла яго Саша. Раптам яны змоўклі. Угары над імі пачулася сумнае курлыканне. Яны спыніліся, узнялі галовы і ў чыстым блакіце неба ўбачылі жураўлёў. Роўны клін іх аддаляўся на поўдзень. Жураўлі курлыкнулі толькі адзін раз, але так жаласна і працягла, быццам развітваліся з нечым вельмі родным. Далей ляцелі моўчкі. Саша доўга позіркам праводзіла іх. Пятро убачыў, як па шчоках у яе скаціліся слёзы. Ён асцярожна паклікаў яе, Саша закрыла твар далонямі, а калі адняла руки, вочы былі сухія. Все-таки гэта цяжка, вельмі цяжка, Божа мой, 3 гады. Народзіцца і вырасце дзіця, цябе не будзе. Саша, любая моя хорошая, я ж праз год прыеду в отпуск. Мне ж дадуць в отпуск, я буду стараться, буду просить, ты не хвалюйся. Ён адчуваў, што суцяшае яе наіўна, але іншых слоў не знаходзіў. Ну добра, пойдзем. У цябе яшчэ вялікая дарога. Добра, калі сядзеш на машыну. Яны выйшлі на шлях, абсаджаны маладымі бярозкамі, клёнікамі, таполямі. Дрэўцы стаялі ўжо голыя. Дзе-нідзе сіратліва трапяталі адзінокія лісцікі, і ад гэтага дарога здавалася яшчэ больш маркотнай і пустой. Можа, вернешся, Сашок, прапанаваў Пятро. Табе цяжка будзе, мне? А табе? Не, я пайду яшчэ. Я далёка пайду, каб я могла вось так ісці з табой увесь час, усё жыццё. Я буду адчуваць цябе заўсёды побач. Ён абняў яе за плечы, прытуліў да сябе, і так яны ішлі ўзбоч шырокага шляху, разбітага і пыльнага нават увосень. Мне здаецца, што я не дачакаюся таго часу, калі мы сапраўды будзем вось так заўсёды разам. І нікуды не трэба будзе цябе праводзіць. Мне нават не верыцца, што ёсць такія людзі, якія ўвесь час жывуць разам. Будзе і ў нас такое шчасце. А калі што? Насцеражыўся Пятро. Нічога. Я не хачу пра гэта гаварыць. Ты ведаеш, пра што я думаю. Пра вялікае няшчасце для ўсіх. Ты будзеш пісаць мне часта-часта, правда? Кожны дзень, Сашо, кожны дзень. Ён не ведаў тады, як нялёгка будзе яму, салдату, выконваць гэтае абяцанне і сваё шчырае жаданне штодзень пра ўсё расказваць ёй, сваёй Саш. Паднімалася сонца, в небе паплыло павуцінне. Чаму гэты час называется бабіным летом? Это несправядліва. Я так люблю гэты час. У лесе зараз прыгожа. Я сумую без лесу. Мяне цягне за Дняпро, заўтра пайду і буду цэлы дзень хадзіць там адна, цэлы дзень. Навошта? Мне так хочется. Я буду вспоминать цябе. Буду клікаць цябе. Ты пачуеш? Саша, не трэба, попросіў ён, адчуваючы, як горка салёны камяк сціскае горло. Не трэба. Я перайду на другі бок дарогі, і мы будзем ісці моўчкі. Я просто пагляджу на цябе, які ты. Яна перайшла і сапраўды доўга маўчала. Яны ўзышлі на ўзгорак, з якога было добра відаць і вёска, у якой яна працавала, хоць адышлі ад яе кіламетраў 8, і далёкія дымы Рэчыцы, і блізкі Дняпро з шырокай лугавой поймай, застаўленай стагамі. Саша спынілась. Калі ты будзеш ехаць у отпуск, ты напішы мне. Я сустрэну цябе вось тут. А цяпер я вярнуся. Яна паставіла на зямлю портфель, зняла руки, як бы намерваючыся паправіць валасы. Пятро імкліва абняў яе, прытуліў да сябе. Доўга яны стаялі так, адчуваючы частыя удары сэрца в адно аднаго, яны нічога не казалі. Пра ўсё было сказано, дамоўлена, цяпер ім хацелася проста лішнюю хвіліну пабыць разам. Так блізка. І назаўсёды захаваць у памяці цяпло гэтай блізкасці. Потым Саша вызвалілася з абдымкаў, сціснула абедзвюма рукамі яго галаву, пацалавала ў вусны, ў лоб, у вочы і, нічога не сказаўшы, лёгка адштурхнула яго, павярнулася і шпарка пайшла назад. Пятро хвіліну стаяў ашаломлены, потым закрычаў: «Саша!» і кінуўся за ёй. Яна пайшла хутчэй, каб ён не дагнаў, таму што тады развітанне зацягнулася б, гэта цяжка. «Саша!» закрычаў ён зноў і спыніўся. Яму стало вельмі балюча і крыўдна, што яна не азіраецца, што не хоча паслаць яму апошняга «бывай». Тады яму не прыйшло ў галаву, што яна плача і не хоча. Не хоча, каб ён бачыў яе слёзы і хваляваўся. Але яна не здагадалася, які страшэнны боль і пакуты прычыняе яму, адыходзячы вось так. Няўжо табе не балюча, што ты так лёгка развіталася і не хочаш азірнуцца? Саша, што ты робіш, паглядзі! Крычаў ён у думках. Нарэшце яна павярнулася, памахала рукой. І на такой адлегласці, яна прайшла добрых крокаў 100, ён убачыў, што яна плача. Незвычайным замілаваннем і любасцю напоўнілася яго сэрца. Саша, любая, слаўная моя, не плач. Не трэба. Я хутка прыеду, праз год. Ну, хіба мала людзей пакідаюць жонак? Не плач, шаптаў ён, але самому яму хацелася плакаць. Саша пайшла далей. Вось яна паднялася на ўзгорак, зноў спынілася, зноў памахала рукой. Вось яна пачала спускацца на той бок узгорка, ніжэй, ніжэй, пакуль не схавалася зусім, але Пятро з надзеяй глядзеў на другі ўзгорак, што віднеўся далёка за першым, убачыць яе яшчэ раз апошні. Сапраўды, вось зноў паказалася яе белая касынка, вось яна вся, Саша, але гэта ўжо вельмі далёка, за нейкі кіламетр, ужо нельга разглядзець ні яе твару, ні нават колеру сукенкі. Саша доўга стаяла там, на вяршыні ўзгорка, на фоне яснага неба, адзінокая, сумная жаночая постаць сярод асенняга поля. Бывай, Сашок, бывай. Не плач. Я ніколі не забуду цябе. Ты дала мне столькі шчасця. Я на крылах прылячу да цябе праз год. Это хутка, вельмі хутка. Постаць Сашы знікла. Больш Пятро не мог убачыць яе. Ён уздыхнуў, падняў з зямлі свой портфель.